Альгерд Бахарэвіч. Белая муха, забойца мужчын. Некалі даўно, калі краіну замкаў яшчэ мала хто называў менавіта Свобода, мы просто будем вести прямую трансляцию. Буде, да? Господар Павлів буде. Так. Ясно. І директор інституту? Так. Маєте впредні виступувати? Ну, jeżeli jest taka potrzeba, to będę. Ясно. Добрий день. Дякуємо. Просто, как не пропустить вибітних особ. Дякую. Трансляція вже йде, вже треба нечто сказати. Та я можу, але народ ще приходить. Так що, Почекайте. На що нам заходить? посол під'їжджає. Альгерд Бахарэвіч. Ні, ну я знайшов пару обдруковок тільки. Я так само. Будемо носити, так. Я під'їду у понеділок. Героїв, я сказав, на Подолі. Ну, дякую. Я радий, да. І привітання. Ну, це реальні герої. Як там. Два, да. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Пришли. Премия Гидройца 2016. Премия Гидройца 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Може бути гучнее, тады буду отсовывать трошки микрофон. В принципе, нормально. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Яны прийшли всі разом сюди на вечеру. Раз, два, что-то заводится. Ясно. Что скажет народ? Чему премия? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вечера трималася на славу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Премія Гідройця 2016. Премія Гідройця 2016. Ще? Премия Гидройца 2016. Премия Гидройца 2016 год. 1, 2, 3, 4, 5.
что? А? Так слухай, не маєш ще амбасадора нават. Добре, все. Про скільки? Добре, зараз. Господар Владимир, а можна ми вас на початок трансляції на одну хвилину, як літературний процес? Не хотілося, Ну, а щиро що кажучи. От давайте одразу зараз. Давайте одразу зараз прас ровно 30 секунд. Але, може бути, візьміть кого-небудь Не, не, жюри ми потім так само візьмемо. Возьмем. Добрый вечер, шановне спадарства. Радыё Свабода вядзе наўпроставую трансляцыю з урачыстай цырымоніі ўручэння прэміі імя Ежы Гідройца. Гэта літаратурная прэмія была заснаваная ў 2012 годзе, то есть сёлета такая ўрачыстасць уже юбілейная, 5-я. Вось. І яна названа была ў гонар Гідройца, Ежы Гідройца, публіцыста, літаратара, які нарадзіўся менавіта ў Менску. Заснавальнікі прэміі амбасада Рэспублікі Польшча ў Беларусі, інстытут польскі ў Менску, беларускі пэн-цэнтр і, натуральна, саюз беларускіх пісьменнікаў. І вось, я думаю, што і пацвердзіць мне літаратар, гісторык Владимир Орлов, што менавіта з гэтай прэміяй, вот менавіта ажывілася літаратурнае жыццё, стала больш добрых твораў і нейкая вось такая стымул з'явіўся ў пісьменнікаў пісаць добрыя творы. Безумоўна, у нас за апошнія гады цэлы шэраг новых незалежных літаратурных прэмій з'явіўся, паколькі дзяржаўныя прэміі так знікаюць, як бы, вачавіткі, якімі адзначаюць літаратараў. І сярод гэтых прэмій прэмія «Дэбют», прэмія «Цёткі» за лепшую дзіцячую кніжку. Сёлета праз 2 тыдні упершыню будзе ўручаная прэмія імя Карласа Шермана за лепшую перакладную кнігу года. Ёсць прэмія за лепшую кнігу года ўвогуле, але галоўная з усіх літаратурных прэмій у Беларусі цяпер гэта, безумоўна, уже 5 гадоў, гэта прэмія Гідройца. На маю думку, яна сапраўды зрабіла літаратурны працэс больш жывым, з'явілася больш інтрыг, больш спрэчак і, самае галоўнае, з'явілася больш кніг вартых змагання за гэту прэмію. Вельмі, як мне уяўляецца, жорсткай была канкурэнцыя і сёлета. Я, ведаеце, не рызыкну вось зараз нават упэўнена назваць тройку прызёраў. Ну, я думаю, што вот старшыня нашага саюза Борис Петрович, які тут побач, ён можа са свайго боку таксама як бы ацэніць, наколькі з'яўленне прэміі Гідройца ўплывае на наш літаратурны працэс. Господар Владимир, я просто была на ўручэнні ўсіх 4 разы, на ўручэнні вот усе 4 гады прэмій. Заўсёды была інтрыга. Сапраўды ніхто не мог трапіць у гэтую тройку. Настолькі да апошняга захоўвалася ўсё, это настолькі вось цікава і вот так вот напружана. Вот сёлета тое самае ж будзе. У маім уяўленні сёлета якраз найбольшая інтрыга. Нават чым у мінулым годзе. Так. Ну, зрэшты, мы неўзабаве пераканаемся. Можа быць, я памыляюся. Дзякуй. Ну і сёлета я хочу тут падысці яшчэ да аднаго століка, бо звычайна у журы 6 чалавек. І гэта 2 літаратары з Польшчы і 4 літаратары беларускія, даволі вядомыя, аўтарытэтныя. Вось, дарэчы, мы падыходзім да аднаго з іх. Мы падыходзім, выбачайце, вось Ігор Бабкоў. Ён сёлета ўваходзіць у журы.
Я нагадаю яшчэ ўсім, хто можа запамятаваў, Ігар быў пераможцам прэміі таксама. Ён атрымаў першую прэмію 2 гады таму. Ігар, і вось зараз вы ў журы. Кажуць, што інтрыга захоўваецца і будзе жарсцяў не менш, чым у мінулым годзе. Скажыце, калі ласка, ці цяжка было журы працаваць? Вельмі цяжка і в той же час фантастычна прыемна, таму што быў прыняты прынцып абсалютнага кансэнсуса, асабліва на фінальнай стадыі. І вот уявіце сабе, што сядзяць сябры журы, якія мусяць прапанаваць першае месца, то есть кожны прапаноўвае свайго кандыдата, і все сябры журы прапаноўваюць розных кандыдатаў. То есть вот як бы на першай стадыі няма ніякай згоды, у кожнага свой кандыдат, і 3 гадзіны адбываецца не галасаванне, а вот менавіта такі мазгавы штурм, там як бы ці семінар там інтэлектуальны, у выніку якога кожны штосьці мусіць сказаць такое пра свайго кандыдата, што Дай поведемо коста. Прочитать 29 книжек, выучить 6, это так само вельмі цяжка, але і прыемна таксама, тому што это вот такі моментальны зрез культуры, літаратуры, духа. Ігор, будем чекати з нестерпінням, хто все ж переможе. І уже почалася у трансляції. Хто прийшов, хотів золотому, а у нашого дядько хороше нікуди на диворе, стоїть черемшина, покореніє куди море, а з-по черемшини високо лебедь льотає, а у нашого дядько все подвориє чи кудись Ой, еду я й дорогою, як мой голос добравою, як той мой голос зачує, де хто мене пожалкує, де хто мене пожалкує, як зажала родна Ідеє доню вечеряти, як же мамко вечеряло, дай сухонький хліб жувало. Айра-ту-тера-тейра-ра-па-ра-ра-па, а-ра-па, а-ра-лей-ера. Дай сухонький хліб жувало, дай сльозками прогоняла, дай сльозками прогоняла, свою долю проклинала. Айра-ту-тера-тейра-пап, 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 айра-ту-тей, айра-ту-тей,
Айра тутера тера пап, айра тутера тера пап, айра тутера тера пап, айра тутей, айра тутей. Як зажала розна маті, єдине доню вечеряти, як живе Москве чекеряло, дай сухонький хліб жувало. Para tu tera tera ra para ra pa la pa adonai para tu tera tera ra para ra pa la pa adonai adonai. Дякую велике. Віншуємо вас сьогоднішньою імпрезою. Бары сосна, тонкая выросла я своей мамки, лето с не доросла. Я пойду я в поле, у лесу лесочек, болит мое сердце. По тебе, дружочек. Полетяну,
тонкая выросла, а я своей мамки лето с дорогой. Убарыгай, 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 лето с доросла. Песенка моя хорошая, хорошая, сковаю тебя бег на летяйкой, на летяйку, как на летяйку кушестяйку. Поеду поле, поеду поле сахою. Заради Боже жито, дай на новое лето. Юр, я юр его, юр, я юр его. Песенка моя хорошая, хорошая, сковаю тебя бег на летяйку, на летяйку, как на летяйку кушестяйку. Поеду поле, поеду поле и сахою. Заради Божа, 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 заради Божа жито, дай на новое лето. Юр, я юр его, юр, я юр его. Песенка моя хорошая,
Вялікі дзякуй. Вялікі мікрофон. Для вялікіх падзякаў для гурта «Шума», для дарагіх Русі, Надзеі, Алексея, якія, маю надзею, яшчэ заспяваюць для нас, пакажуць прыўкрасны фолк, паяднаны з не менш прыўкраснай электронікай. Дарагія калегі, 5-я цырымонія ганаравання лаўрэатаў літаратурнай, міжнароднай, беларускай і ў пэўным сэнсе польскай таксама літаратурнай узнагароды імя Ежы Гідроіца для беларускіх празаікаў. Для беларускіх празаікаў, якія пішуць на беларускай мове, пішуць раманы, кароткую прозу і эсеістыку, пачынаецца, уже распачалася, як кожны год сярод арганізатараў прэміі амбасада Рэспублікі Польшчы у Рэспубліцы Беларусь, і мне вельмі прыемна вітаць у гэтай зале надзвычайнага паўнамоцнага амбасадара Польшчы ў Беларусі, спадара Конрада Паўліка. Сярод арганізатараў узнагароды Польскі інстытут у Менску, і мне вельмі прыемна вітаць шаноўнага дырэктара Польскага інстытута спадара Матэвуша Адамскага. Сярод арганізатараў узнагароды Незалежны саюз беларускіх пісьменнікаў, і мне вельмі прыемна, што ў гэтай зале старшыня саюзу пісьменнік Барыс Петрович. Сярод арганізатараў беларускі пэн-цэнтр, які я часткова маю гонар прадстаўляць на гэтай сцэне, але мне вельмі прыемна бачыць маіх калегаў, якія, як кожны год, самааддана, самаахвярна і плённа працавалі для гэтай узнагароды. Давайце іх павітаем. Галоўны фундатар узнагароды «Ідэя Банк», і мне вельмі прыемна, што ў гэтай зале ёсць дырэктар дэпартаменту рознічнага бізнесу Артур Кубінскі і начальнік управлення маркетынгу Мікалай Дубавец. Шчыры дзякуй, шаноўныя калегі. Мэты прэміі з аднаго боку ушанаваць знакамітага Мінчука, але дзеяча польскай культуры, публіцыста, палітыка, галоўнага рэдактара культавага часопіса культуры, парыжскага, але польскага часопіса, прыхільніка добрых адносінаў Польшчы і Беларусі, Украіны, Літвы, усе яго палітычныя прагнозы. Не гледзячы на неадназначныя складаныя палітычныя часы, маю надзею, збываецца прэмія імя Ежы Гідройца, які 110 гадоў таму, паўтараю з прыемнасцю, нарадзіўся ў Менску. Сярод мэтаў узнагароды, зразумела, прапаганда беларускай літаратуры ў Польшчы і найперш у самой Беларусі, бо мусіць быць вера пісьменніка ў тое, што калі ён нешта робіць, камусьці гэта патрэбнае, у нашых пісьменнікаў ёсць свае чытачы, і прэміі дапамагаюць гэтай сустрэчы аўтара і чытача. Магчыма, так уже было некалькі разоў, прэмія Гідройца дапамагае сустрэчы аўтара з польскім перакладчыкам і з'яўленню кнігі ў польскай ужо версіі на польскім рынку, як гэта здарылася з Александром Лукашуком і ягонай кнігай дакументальнай прозы пра Освальда у Менску, як гэта здарылася з Уладзімірам Некляевым і яго раманам «Аўтамат з газіроўкай, з сыропам і без». Праз некалькі дзён выдадзены па-польску раман будзе удзельнічаць у цырымоніі, падобнай як нашая, але у Польшчы, ва Вроцлаве, у вельмі прэстыжнай узнагароды Ангелус, ці Ангелус, я думаю, што
по-беларуску лепей. Так. А ў прынцыпе у нас, шановныя калегі, дазвольце сказаць штосьці несур'ёзнае, у нас генеральная рэпетыцыя на пярэдадні абвяшчэння літаратурнага Нобеля. Як можна абвесціць Нобель без прэміі Гідройца на пярэдадні? Я так безадказна жартую, але шмат для якіх пісьменнікаў, напрыклад, для некаторых пісьменнікаў, Ангелус быў стартавай пляцоўкай для літаратурнай узнагароды Нобеля. Усё ў літаратуры ўзаемазвязана. Але мне здаецца, што гэта перш за ўсё прэмія для пісьменнікаў і для чытачоў, паўтару, для магчымасці ім сустрэцца. Прэмія ўручаецца 5-й раз, і сярод пераможцаў папярэдніх мы можам паглядзець гэтыя вокладкі. У 2012 году был Павел Костюкевич за зборнік кароткай прозы «Зборная Беларусі па негалоўных відах спорта». У 2013 годзе згаданы Владимир Некляев «Аўтамат з газіроўкай, з сіропам і без». У 2014 годзе Ігор Бабкоў «Тры гісторыі, паяднаныя назваю «Хвілінка». У 2015 годзе зборнік аповесцяў Віктара Каська «Час збіраць косці». А сёння час на абвяшчэнне 5-го лаўрэата, прызёраў, шорт-фіналістаў, дыпламантаў прэміі Гідройца. На галоўную ўзнагароду сёлета прэтэндуюць. Шмат хто ў гэтай зале неаднаразова гэта чуў, але з прыемнасцю паўтару гэты шорт-ліст. І давайте прывітаем аўтараў, якія часткова ў гэтай зале, а часткова, можа быць, сочуць здалёк, можа быць, празмернае хваляванне перашкодзіла ім быць тут пад пільным позіркам шматлікіх зычліўцаў і не зычліўцаў. Андрэй Адамович, аўтар навелы «Таўсцілы і лешч». Валентина Кудович, аўтар з празаічнага зборніка «Прачнуцца ранкам у сваёй краіне». Таксама Логвінаў. Альгерд Бахарэвіч, «Белая муха, забойца мужчын», Менск, выдавецтва «Голіафы». Альгерд, по-моему, абсалютны рэкардсмен па колькасці рэцэнзій, якія сабрала ягоная кніга. Алесь Пашкевіч, аўтар рамана «Рух», выдадзены ў Менску кнігазборам. З прыемнасцю бачу яе тут Таня Скарынкіна, аўтар эсеістыкі. Шмат Чеслава Мілаша, польскія калегі, увага, шмат Чеслава Мілаша, крыху Элвіса Прэслі, Вільня Логвінаў. І, ведаеце, наша прэмія міжнародная яшчэ і таму, што да нас сёлета далучыліся украінскія выдаўцы. Робіцца добрым трендам, проста па-беларуску, без перакладу, для украінскіх чытачоў і часткова для кантрабанды, якой гэтыя кнігі потым трапляюць у Беларусі. У Тэрнополі у выдавецтва «Крок» выйшаў падарожны раман пісьменніка Макса Шчура «Завяршыць гештальт». Засталося прадставіць тых, хто сваім волевым рашэннем размяркоўваў гэтыя месцы, добра і недобра ацэньваў кнігі, якія ўсе, як на мяне, заслугоўваюць самай добрай адзнакі, але не бывае некалькіх першых узнагародаў. Так напісана ў статуце прэміі Гідройца. У складзе журы сёлета працавалі з беларускага боку, давайте прывітаем, літаратар, філосаф, лаўрэат прэміі Гідройца 14-го Ігор Бабкоў. Літаратар, публіцыст, аўтар зорнай, культавай у 90-х адроджанай газеты «Наша Ніва», галоўны рэдактар Сергей Дубавец. Вядомая паэтка, празаік, літаратурная глядальніца Людміла Рублеўская. Сказаў вядомая. Усе сябры журы і сяброўкі шырока вядомыя. Вядомая перакладчыца і літаратурны крытык Ганна Янкута. З польскага боку, на жаль, іншыя планы краіны з больш цёплым паўднёвым кліматам перашкодзілі ім быць сёння з намі, але гэта не перашкаджала ім працаваць у журы. Ёсць скайп, ёсць электронная пошта.
журналісты, аўтары некалькіх кніг пра Беларусь, рэдактары часопіса «Новая ўсходняя Еўропа» Анджэй Бжезецкі і Малгажата Ноцунь. А зараз я попрошу взять слово, прошу до забрання голосу, ганаровага старшыню нашага журы, надзвычайнага паўнамоцнага амбасадара Польшчы ў Беларусі, спадара Конрада Паўліка. Альбо можа быць стойка. Поважane białoruskie pismienniki i prozaiki, поважane спадарства, поважane gości, дорогие gości. Мне вельми приемно встретиться с вами на 5-й церемонии уручения литературной премии имя Jerzy Giedroyca, lepszemu białoruskiemu pismienniku. Z samego początku jej zasnowania idea premii było stymulować białoruskie literaturne осяроддзе, budować fundament dla jego stabilnego i постоянного развития. Я верю, что початая несколько годов тому праца в деле развития белорусской литературы уже зараз приносит свои выники. Мы можем говорить про розквит литературной творчости, а шмат уникальных цікавых книг уже трапила у канон белорусской творчости, як книги важные и вартые уваги. Я переконаны, что сёлетние лауреаты полностью заслужили это звание, але перш чым мы их повіншуем, дозвольте подяковать усім удельникам конкурсу за их великую працу. На мою думку, яны усе переможцы, тому что треба мець адвагу, каб удзельнічаць у таким непростым конкурсе, як гэты. Дорогие гости, жадаю усім приємного вечора. Дякую. Щирый дякую, спадару амбасадар. Дорогие коллеги, ці ёсць у зале тыя, хто не чыталі усіх, а можа быць, некаторых кніжак, якія сёлета прэтэндуюць на перамогу? Магчыма, такія людзі ёсць. Перадусім для іх, для заахвочвання, а таксама як форма прэзентацыі, можа быць, аўтарам цікава будзе пачуць некаторыя свае словы з боку іншым бокам увайсці ў свой жа тэкст. Сёлета, сёння тут нам дапамагае прыўкрасны, знакаміты актор Купалавец Роман Падаляка, актор, чытальнік, рэжысёр пэўнага перформансу, які зараз прагучыць для нас. Перформанс Роману Падаляку будуць дапамагаць шаноўныя сябры журы. Мы так не рабілі ніколі, але сёння паспрабуем чаргаваць чытанне твораў з ганараваннем шортлістараў, дыпломамі. Ваше слово, спадару актор. Роман Падаляка, давайте привітаем. Макс Шчур завершить гештальт. Одним словом, дамбартер. Гэта вам не які-небудзь балбатранс. То бок не клуб аўтатурыстаў для бедных, куды прымаюць кожнага, а цэлая традыцыя. Што традыцыя? Легенда. Адмысловая кругавая парука ў яго асяроддзі змушае вас згадаць, калі не масонаў, то прынамсі папулярнае цяпер кіно пра вампіраў. У абавязкі старога, спрактыкаванага крывапіўца, які мае досвед абменаў даўжынёю жыццё, уваходзіць вербоўка новых ахвяраў, дужых, маладых і нявінных. Ах, ну вы проста выкапаны я ў юнацтве. І я быў такім жа наіўным, дакуль мяне добрыя людзі не ўкусілі ў галаву. А тыя ў свой час працягнуць супольную справу, выгадаюць наступныя пакаленні вупыроў, перададуць ім усю сваю дамбартараўскую мудрасць. Адзін раз джанкі, назаўжды джанкі. Дык а чаму
вы едете менавіта ў Галандыю? Ледзь не консульскім тонам пытаецца ўрэшце жанчына, бачачы, што я цягам пераліку маршрутаў іхных вандровак не выяўляю чаканага энтузіязму і моўчкі сёрбаю гарбату. Але адразу ж сама разумее, што сказала глупства. Дастаткова зірнуць на мяне, каб зразумець, што я еду туды за тым жа, што і ўсе маладыя. То бок курыць ганджубас і блядаваць. Тым не менш, мне ветліва пакідаюць магчымасць адказаць самому. Узважыўшы, колькі дурасцяў нагаварыў ім ужо праз сваю шчырасць, я пастанаўляю, што адной дурасцю болей, адной меней, хачу ажаніцца. Раптоўна куткі іхных вуснаў ападаюць уніз, як кончыкі вусаў у чальцоў ансамбля песняры. Яны разумеюць, што гэтым разам я не жартую. Як так, што вы дагэтуль яшчэ не жанаты? Удавана дзівіцца галянская пара, хаця ў душы выдатна разумее, што для такога ўломка, як я, знайсці сабе пару ў гэтым свеце практычна немагчыма. Вось і абламіцеся. Была ў мяне жонка, кажу, прычым нават з вашай славутай заходняй Еўропы. Але своечасова уцякла. Цяпер гадуе дзяцей з новым мужам. У галянцаў папросту адлягае ад сэрца. Яны невыказна радыя за маю былую жонку і ейных дзяцей. Застаецца яшчэ папярэдзіць пра мой прыезд усіх знаёмых і незнаёмых галянскіх дзяўчат. Але з выгляду абое мне нібы спачуваюць. Што ж, у такім разе, маўляў, ажаніцца ідэя добрая, хаця 2 тыдняў часу на гэта яўна малавата. Шкада наогул, што вы не зрабілі гэтага раней, перш чым зарэгістраваліся на дамбартэры. Нашым чальцам рэкамендуецца дзеля большай ступені інтэграванасці ў праект мець, калі не дзяцей, то прынамсі жонку або партнера. У нас няма дыскрымінацыі. Гэта яны намякаюць, што ў Галандыі мне прасцей будзе знайсці сабе мужика. Гэтак вашыя шансы зацікавіць астатніх сваім домам значна ўзрастуць, бо не хата, вядома, красіць чалавека, а чалавек фарбуе хату. З нашай хаты, аднак, апроч прыборкі, нічога рабіць не трэба. Яна ідэальная сама па сабе. Галоўнае, па ад'ездзе пакіньце ўсё такім, якім знойдзеце адразу па прыбыцці. Гэта так званае залатое правіла дамбартэру. Маўляў, каб і духу вашага, асабліва калі вы курэц, там не было. Максим Шчур, чыйго духу, магчыма таму, што ён курэц. Сёлета, сёння, тут і цяпер няма, ён сочыць за намі, можа быць, з далёкай Галандыі, можа быць, з крышачку бліжэйшай да Беларусі, Прагі, але тут сярод нас чалавек, якога асаблівым даверам упаўнаважніў Макс Шчур, чалавек, які атрымае для яго дыплом шорт-лістара і, можа быць, скажа, чаму ён менавіта той, хто дапамагае спадару Максу. Электронны выдавец, жывы чалавек, а я яго электронным прадстаўляю, Андрэй Янушкевіч. Калі ласка. Дякую. Ну так, моя сувязь з Максом Шчуром даволі проста. Я з'являюся видавцом ягонай кнігі ў электроннай форме, якую, нягледзячы на тое, што сам аўтар знаходзіцца ў Чэхіі, можна набыць і ў электронным выглядзе. Чаму менавіта мяне абдарыў такой павагай спадар Макс, мне цяжка сказаць. Я толькі магу сказаць пра ягоную кнігу, што калі вы хочаце даведацца, што ж гэта за такое загадкавае слово «балбатранс», якое было зараз згадана, то гэтую кнігу варта чытаць. Гэта сапраўдны падарожны раман, не проста раман, а раман нават з фотаздымкамі. І калі вы хочаце заглянуць у душу чалавека, душу беларускага чалавека, які падарожнічае з Чэхіі ў Галандыю, то гэтую кнігу, канешне, варта прачытаць. Дзякуй. Дзякуй. Падару Андрэю.
А пісьменнікі, чыіх кніжак яшчэ няма ў электронным фармаце, ведаюць, з кім знаёміцца, да каго звяртацца і што рабіць. Таня Скарынкіна, шмат Чэслава Мілаша, крыху Элвіса Прэслі. Цёця з-пад моцных акуляраў павялічана дзіцячым позіркам глядзіць з замілаваннем. Так бы кінулася і расцалавала яе, але не рухаюся. І яна сядзіць. Моўчкі любуемся адна на адну. Цёця не вытрымлівае першая. Добра табе было ў Партугаліі? Добра. А як там? Ці ёсць касцёлы? Ёсць. Хадзіла? Не. Трэба хадзіць. Я не магу. Нешта ўнутры супраціўляецца, не ўмею пераадолець. Дык маліся хоць дома. Пацеры знаеш? Ойча наш. Па-руску? Па-польску, як бабуля вучыла. Добра. Кажы, ойча наш, калі падымаешся і як спаць кладзешся. Можна лежачы, нават заплюшчыўшы вочы. Перажагналася і памалілася, ці цяжка? Не цяжка, я буду. Паабяцай. Абяцаю. Для мяне гэта рабі, бо ксёндз мне казаў, калі цябе хрысцілі, каб давяла да веры цябе. Пужаў, што калі не давяду, дык вялікі грэх на душу вазьму. Цёця, чаму вы раней не казалі? Нешта ўсё забывалася, а на мінулым тыдні звалілася са сходкаў, 3 рабрыны зламала, чуць адхадзілася, так і падумала, пэўна, Бог мяне валяе за тое, што да веры цябе не вяду. Цяпер я стараюся дзеля цёці сябраваць з Божанькам і маліцца. Ды перыядычна забываюся, бо звычкі, кажу, не маю. Тады наступным разам двойчы малюся. Яшчэ цёця прасіла, каб я паспрабавала вывучыць літанію, анёльскае прывітанне «Здроваś Марыё». Радуйся, Марыя, ласкі поўная, Гасподзь з табою, дабраславёная ты сярод жанчын, і дабраславёны плод улоння твайго, Ісус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў гадзіну смерці нашай. Амін. Страшна далёкія мы былі ад рэлігіі, і хрысцілі мяне ў даволі сталым узросце, мо 18 гадоў. Смаргонскі касцёл імя Міхаіла Арханёла у тыя часы уяўляў сабой выставачную залу дасягненняў гародніна-сушыльнага завода. Таму мы паехалі ў Вішнева, найбліжэйшую вёску, дзе меўся сапраўдны, па-божаму дзейны касцёл. Ксёндз мясцовы запытаўся. Якую замежную мову вучыла? Ангельскую. Як дрэва па-іхнаму? Чрэй. А кілбаса? Сосыч. Добра. І пахрысціў. Да нас долучаецца сябра журы Сергей Дубавец. Спадару Сергею, калі ласка. Мікрафон у мяне ў руках, дыплом тут, кветкі побач. А галоўнае, побач Тацяна Скарынкіна, і вы можете сказаць ёй усё, што пра яе думаеце, альбо ўсё тое, што вам удавалася ўтоеваць дагэтуль. Я думаю пра яе ўсё. Мне вельмі падабаюцца такія канструкцыі загалоўкаў. Крыху сонца ў халоднай вадзе. У мяне ў самога было эсэ, якое называлася «Крыху нянавісці для паўнаты жыцця». А тут крыху Элвіса Прэслі, это значыць, што будзе напісана тоненька. І яно сапраўды напісана тоненька, а тоненькае яно глыбока заходзіць у душу, у сэрца, і нават той кавалак, які мы зараз пачулі, ён ілюструе гэта. Ну, а Чэслава Мілаша заўсёды шмат, яго і павінна быць шмат. Дзякуй за гэтую кнігу, Таня, і калі ласка. О! Дзякуй.
Это быў літаратурна-крытычны перформанс крыху Тані Скарынкінай і шмат Сергея Дубовца. Алесь Пашкевич. Рух. Вячэра атрымалася на славу. Былі пададзеныя халодныя закускі з ікрой, свіныя медальёны, у шалфеі заяц з размарынам, курыная пячонка з белым віном і яблыкамі, паштет з ласося у падліве. Віктор Александрович адчуваў сябе найшчаслівейшым жыхаром Петербурга. Ён палаў дасціпнасцю, дэкламаваў па-нямецку Шиллера і Гайне, па-расійску Дзяржавіна і нават сваё. Ды, як водзіцца за падобнымі сталамі, п'янеў. І не ад мала выпітага, а ад жаночых ласкавых усмешак. Апошняе, што больш-менш яскрава усведамляў, гэта як угаворваў люциусаў застацца ў іх начаваць. Ранішняе прабуджэнне, якое прыспешвала пахмельная смага, было цяжкім. Праз апухлыя павекі калола святло лямпаў, забыліся ноччу патушыць. У галаве стралялі старадаўнія пішчалі. Паспрабаваў прыўзняцца, ложак хіснуўся пад ім, як лодка. І тут сэрца спынілася і здалося вось-вось выскачыць праз скроні. Побач з ім, напаўнакрытая пялюткай коўдра ляжала, спала распранутая жонка дарадцы пасольства кайзера Вільгельма Клара Люциус. Яе чорная карункавая бялізна была раскідана на ложку і каля яго. Заледзянелы палкоўнік машынальна нагнуўся, каб падняць карсет-станік, і бакавым зрокам спакмеціў, што ў спальні каля жончынага століка хтосьці сядзеў. Я думаў, палкоўнік, што ты ніколі не прачнешся, і цябе давядзецца прыстрэліць соннага. Віктор Александрович пазнаваў і не хацеў пазнаваць голас Генрыха Люциуса. Шчокі яго успыхнулі адчайным полымем, вочы акругліліся, як агаломшаная рыбіна, ён паспрабаваў хапануць паветра, каб штось вымавіць, але тут зноў затахкала сэрца, і ён толькі змог сполахна затрэсці галавой. Уздыхнула і стомна пацягнулася фрау Клара, затым сонна усміхнулася, заміргала, убачыўшы над сабой чужога мужчыну, нервова крыкнула, нібыта апяклася аб яго і, укручваючыся ў коўдру, саскочыла на падлогу. Заўважыўшы мужа, задрыжэла і з істэрычным крыкам: «О, mein Gott, Heinrich, das ist unmöglich!» выбіла са спальні. А Генрых Люциус нават галавой не павёў. Ну дык што? Дык куды у цябе свіня выстраліць? Ён марудна і са смакам узвёў курок рэвальвера і нацэліўся. У галаву, каб раскалоўся твой паганы чэрап, і жонка убачыла мазгі на падушцы. Ці ў сэрца, каб выцекла паболей твоей юрлівай крыві. Віктор Александрович гатоў быў вось-вось страціць прытомнасць. А можа, на пачатку у калена, а? Каб ты яшчэ больш паскавытаў перад смерцю і абмачыўся ад болю. Люциус узняўся і марудна працокаў да ложка. Ягоны колішны сябар з вытанчанымі вачыма прыліп да сценкі, выставіў наперад дрыготкі рукі і зашаптаў: Не забівайце. Люциус уздыхнуў і прысеў побач, паклаў руку з рэвальверам на скамечную прасціну і таксама нечакана зашаптаў: Ну што ж, калі хочаш, будзеш жыць, толькі наўзамен адпрацуеш. Мяне цікавіць любая інфармацыя з тваёй канцылярыі, генштаба і наогул міністэрства, і ты мне будзеш перадаваць. Ясна! Слово «ясно» было выкрыкнута. Яно ляснула кулей па вушах атрапелага палкоўніка. У адваротным выпадку ты за шчасця ўспрымеш самазабойства. Твои фотаздымкі ў абдымках з разведчыцай іншаземкай мы разашлем з адпаведным тэкстам
по многих кабінетах Петербурга. Люциус пастукаў рэвальверным дулом по кішэні, з якой вынырваў раменьчык фотоапарата. І тады ты нават сваімі вершамі не адмыешся. Як кажуць, besser ein Auge verlieren als den guten Ruch. По-вашаму, неяк больш дакладна, беражы сукенку знову, а гонар з моладу. Ясна. Віктор Александрович уздрыгнуў і ціха заківаў. Шановные коллеги, я прошу взять слово сябра журы, поэтку, письменницу, литературную критику Людмилу Рублеўскую. Я прошу долучиться до нас, коли не Олеся Пашкевича. Олесь Пашкевич не з'явился за гэтые некалькі хвілін, не матэрыялізаваўся, хоць мусіл бы тэкст таго варты. Шановны прадстаўнік Союза пісьменнікаў, литературный критик Тихон Черникевич. Я думаю, что вы разом у товаристве критиков разберете по косточках книжку «Рух». Спадарня Людмила. Мне сапраўды вельмі прыемна прадстаўляць гэту кнігу, дзякуючы якой да беларускай літаратуры зараз прывязаны яшчэ адзін нобелеўскі лаўрэат. Правда, які сам по сабе не мае дачынення да літаратуры, але адным з герояў кнігі Алеся Пашкевіча з'яўляецца Дызель. І, дарэчы, сам Нобель таксама герой кнігі. І увогуле ўсё там у руху, ўсё і ўсе. Нафтамагнаты, разведчыкі, беларускія паўстанцы. І нават, я думаю, з таго ўрыўка, што вы сёння пачулі, камусьці не магло не захацецца паглядзець гэткі серыял, добры беларускі серыял, бо ў кнізе Алеся Пашкевіча «Рух» ўсё ёсць, каб яго зняць. Тихон, рэдкі момант пабыць Алесем Пашкевичем, аўтарам романа «Рух». Шчыры дзякуй. Альгерд Бахарэвіч. Белая муха, забойца мужчын. Некалі даўно, калі краіну замкаў яшчэ мала хто называў менавіта так, у Босай быў муж. Добры і адказны малады чалавек, гісторык, трошкі зануда, але ж не здольны да подлых учынкаў. Яна проста стамілася быць адна і вырашыла жыць, як усе. Аднойчы муж Босай урачыста абвясціў, што на выходныя яны паедуць у замак, старажытны і занядбаны. Замак, на аднаўленне якога ні ў кога не было грошай, бо часы на двары стаялі не тыя, ні да замкаў было. Не хапала ні тынку, ні танкаў, ні нацыянальнай самасвядомасці. Яны блукалі па замку траіх. Яна, муж і мужаў сябра, ягоны былы аднакурснік. Хадзілі па абваленых балюстрадах і гулкіх гразкіх калідорах, узбіраліся на кучы смецця, і цэгла трашчала ў іх пад нагамі, і недзе ў глыбіні замку стагнаў час, і капала вада ў ніжніх паверхах, гучна, тужліва, мерна. Удосталь наблукаўшыся па замку і наталіўшыся разумнай размовай, яны прыселі ў двары. Выпіўшы, мужчыны ціха зацягнулі песню. Гэта была прыгожая песня. «Ой, гарэла Ганна», цягнулі мужчыны, і Босай хацелася падпяваць, ды яна бянтэжылася. Сама не ведала чаму. Напэўна, трэба было яшчэ выпіць, але самагонкі яна баялася. Самагонка была мужчынскім напоем, ад якога Босай магло зрабіцца блага, а яна вельмі хацела быць добрай жонкай і надзейным таварышам свайму маладому мужу. Красивая песня. Быццам пагаджаючыся, сказала нейкая старая жабрачка, што раптам з'явілася перад Босай. Добра твае хлопцы пяюць. Босая пабачыла зморшчаны, падобны да кавалку замкавага муру твар
з нечакана пяшчотнымі разумнымі вачыма і адчула яе пах, нейкі звярыны. Ніхто гэтай песні ўжо не знае. Сказала жабрачка, радая, што босая не збіраецца яе праганяць. А я знаю. Босая кіўнула. Трэба было ісці да мужчын, але чамусьці не хацелася. Хацелася слухаць гэтую старую. Хацелася пачуць ад яе нешта важнае. А яшчэ я знаю, што так яно і было ўсё. Усміхнулася жабрачка ва ўвесь шчарбаты рот. Так і было. Той пан яе прасіў, ганульку гэную прасіў, а яна не дала. Ну, тады пан і разазліўся. Мужыкі яны надта злыя бываюць, сама знаеш. Знаеш жа, пан яе прасіў, а яна не дала. Працягвала старая, свецячы вачыма. І панок той, які ў замку жыў, ягоны гэты замак быў, ага. А яна простая дзеўка была, мой з той дзярэўні, што я, дык я і кажу, як гэта паночку не даць можна, а яна не дала. 3 дні яму не давала, ніхто ногі разжаць не мог, як паралізавала яе. Дык ён разазліўся, сказаў, каб яе да дзерава прывязалі і спаліў жыву. Ну, а потым дык песню напісаў. Доўга плакаў. Хоць мужик быў дужы, сильны, жаль яму дзеўку было. А з другой стороны... Босая слухала і не разумела, што з ёй адбываецца. Быццам яе саму прывязалі за ногі, за рукі да гэтага месца і не адпускалі, трымалі наўмысна, каб яна слухала шамканне старой бабы, якая прыйшла на руіны замку, каб стрэсці ў гарадскіх пару тысячаў. Яна не хацела адсюль сыходзіць, не магла, не верыла і ўсё роўна ведала, што старая жабрачка кажа праўду. І я кажу, не можна мужику не даваць, заківала старая. Асабліва калі пану. Такая наша бабская доля. І для здароўя женскага полезна мужику даваць, вот так. Вот так ты запомни, што я сказала, бо іначай нічога з табой добрага не произойдет. Запомнила? Ну и хорошо. Ну и добра. Иди до мужа. Он тебя уже давно зове, разозлиться можа. Иди. Это... Я думаю, что частка гэтых апладысментаў Роману Падаляку, а частка Альгерду Бахарэвічу, а разам з тым усе гэтыя апладысменты ім абодвум, кожнаму прыўкраснаму ў сваім рамястве. Альгерд адсутнічае ў гэтым зале, в гэтай зале, калі хочаце, але тут ёсць каардынатар, сёлетні каардынатар прэміі Ядроіца, чалавек, які, можа быць, найбольш напарыўся радасцямі і не толькі радасцямі, звязанымі з творчым працэсам, з працай журы, з ацэнкай кніг. А найперш беларускі пісьменнік Павел Антіпаў, у якога таксама ёсць свая думка пра Альгерда Бахарэвіча. Мне хочацца сімвалічна перадаць гэты дыплом у беларускі пэн, а разам з тым у рукі Павла Антипова. Может быть, мы почуем что-нибудь про белую муху, забойцу, мужчину. Павел Антипов, коли ласка. Я, не той, што каардынатар, я працаваў з журы ў гэтым годзе, я абраў для сябе такую пасаду, мне гэта было вельмі цікава. У сэнсе, я кожны год працую з журы, але ў гэтым годзе мне было больш шансаў папрацаваць з ім больш так плотна. І, насамрэч, я не павінен быў чытаць усе гэтыя кнігі, наадварот, калі б я іх чытаў, гэта бы мне зашкодзіла працай з журы, нават мне казалі, калі я якую-небудзь кнігу прачытаў, што я нешта там на журы нават
могу неяк так весці сабе, каб падказваць ім, што типа гэту кнігу надо выбіраць, таму я ўжо не чытаў гэтых кніг. Белую муху я прачытаю пасля, астатнія ўсе кнігі таксама, але пра Альгерда Бахарэвіча магу сказаць наступнае. Так як я працаваў з журы на працягу 4 прэміяў, першую прэмію я не працаваў з журы і ўвогуле не працаваў нідзе, ні ў пэне, ні ўвогуле нігдзе. Да Альгерда ва ўсіх журы было, не было такого аднолькавага стаўлення. Заўсёды былі людзі, якім ён страшна не падабаўся, і заўсёды людзі былі, якім ён страшна падабаўся. І вось у гэтым журы яно, на мой погляд, было самае аб'ектыўнае. То бок тут, у прынцыпе, такіх супрацьлеглых поглядаў не было. Да, былі тыя, каму ён крышачку больш падабаўся, крышачку менш, але вось, гэта журы да Альгерда ставілася найбольш аб'ектыўна, як мне падаецца. Я спадзяюся, не выдаю ніякую там тайну прэміі ці што. Так што дыплом мы павесім у пэне на самым відным месцы, таму што ён ужо, напэўна, стаміўся гэты дыплом, у яго няма месцаў на сценках іх вешаць, а мы павесім, у нас ёсць яшчэ. Пэн-цэнтр, філіал Альгерда Бахарэвіча, прынамсі, што да ягоных дыпломаў. Дзякуй, Павел. А кветку Альгерду не перадавай, по-моему, яна твоя. Валянціна Кудовіч. Прачнуцца ранкам у сваёй краіне. Нашы хлопцы на месяцы. Сёння неабыякі дзень. 40 гадоў таму менавіта ў гэты дзень амерыканцы зваліліся на месяц. Увесь свет тады аж захлынуўся ад радасці. Ну а беларусы дык не надта каб захлынуліся. Маўляў, што тут за дзіва? Нашы людзі ад веку на месяц па драбіне лазілі. Пра гэта ў паданнях колькі заўгодна звестак засталося. Праўда, ніхто не ведае, чаму мы потым забыліся на тую забаву. І я на яе таксама забыўся. Толькі сёння мне патэлефанавалі з радыё «Свабода» і запыталі, каго з беларусаў я б выправіў на месяц першым. Ну і нават далі трохі часу падумаць, а што тут думаць? Не толькі мы, але ўвесь свет ведае, хто у нас першы. Затым мне трэба было выбраць дублёра, бо такая ў касманаўтаў завядзёнка. Тут я таксама глузды не лішне трудзіў, паколькі лепшага дублёра за Пазняка у нас няма. Аднак потым уявіў Лукашэнку з Пазняком каля ракеты і зразумеў, што замест таго, каб на месяц ляцець, яны на касмадроме моцна паб'юцца і, можа, нават трапяць у шпіталь. Ну, тады я вырашыў, хай Лукашенко ляціць ракетай, ён нават на матацыкле Харлей ездзіць не баіцца, а Пазняк лезе на драбіне. Гэты традыцыяналіст апрыоры. Праўда, на драбіне ў еўрапейскім гарнітуры ён будзе выглядаць трошкі недарэчна. Аднак нічога, пакуль дапнецца, гарнітур добра абносіцца. Ну, пэўна, вы тут падумалі, што я вызнаў нашым героям збыт няроўнай мовы. Не спяшайцеся. Лукашенко ўжо колькі год нейкі лядашчы спутнік агораць не можа. А тут вам не спутнік. Цэлую ракету трэба справіць. Да таго часу, як нашы адмыслоўцы яе выштукаюць, Пазняк ужо чырвона-белы сцяжок у месяц уваткне. Ну, Лукашенко, зразумела, прыляціць з чырвона-зялёным сцяжком, і як толькі замацуе яго каменямі, дык адразу з Пазняком пачнуць біцца. Добра вядома, што Лукашенко моцна трэніраваны, а Пазняк нават не ведае, як хакейную клюшку ў руках трымаць, паколькі яму ўвесь час трэба думаць пра занядбалую бацькаўшчыну. Толькі гэта яшчэ пытанне, хто ў той бойцы пераможа. Бо Пазняка будзе падтрымліваць ваярскі дух усіх герояў нашага прамінулага, а Лукашэнку толькі трэніраванай цягліцы. Між іншым, пакуль яны там будуць біцца, у беларусаў з'явіцца новая завядзёнка. Ціхімі, зорнымі вечарамі яны ў мностве пачнуць выходзіць на пагулянку, каб угледзецца ў маладзік ці
помню, як там нашыя хлопцы. Пры гэтым будуць разважаць яны. Усе яшчэ б'юцца ці ўжо замірыліся. А потым, нагледзеўшыся на неба, ідуць спаць. Бо хто б там не перамог, Лукашенко ці Пазняк, назаўтра усё роўна трэба падымацца да працы. У нас свая бойка со спадаром Романом, то ён доганяе микрофон, то я. Так і будем до конца церемонии ходить. Але перыядычна до нас будут долучаться сябры журы. Лауреат Гідройца 14-го года, сёлетні сябра журы Ігор Бабков. Калі ласка. Мы с Валентином 17 год плавали в одной байде по белорусских рэчках, и я, напэўна, мог бы рассказать про его все. Але организаторы церемонии меня попередили, что все не трэба. Тому я, як бы скажу, что буду говорить такими як бы фрагментами. Гэта чалавек, які зупыніў сонца над Беларуссю. Чалавек, які разбурыў Парыж і засадзіў элізейскія палі беларускай бульбай. Чалавек, які здолеў нарадзіцца другі раз у 90-е, праз 40 год пасля свайго першага нараджэння і застацца ў гэтай эпосе назаўсёды. Чалавек, які размаўляў з Богам, выхоўваў і гадаваў дыскурсы, і які аднойчы прачнуўся ранкам сваёй краіне і зразумеў, што не ведае, хто пісаў ягоныя тэксты і хто насамрэч пражываў ягонае жыццё. Калі ласка, Валентина Кудович. Спадару Валентине. Людцы добрыя, а давайте падтрымаем Марыю Пушкіну, якая найлепш дапамагае нам у сёлетняй церемоніі. Я б так прыгожа не змог дагнаць Валентина Кудовича. Андрэй Адамович, Таўсціла і Лешч. Як толькі прысеў, заіграў мабільны. Закінуў. Так, як ты сказала. Але 2 разы толькі, цёмна стала зусім, нічога не бачыў. Давай дамовімся, куды будзеш кідаць. На стол на 62? Там стаіць самая вялікая рыба. Я пакуль закалыхвала Яна, сама прысніла яе, убачыла. Там была каралева сухарэбрыцы з падданымі. Яна вялікая і люстраная. Каралева з падданымі з левага крыла кліна. З правага крыла плотка на чале з князем чырвонабровых, з танюткімі перарывістымі лініямі па лусцы ад галавы да хваста. Голас Марыі стаў размераным і цягучым. Ты мяне слухаеш? Упэўніўшыся, што сувязь не перарвалася, яна працягнула. Паміж крыламі стаіць зебра паласатая, беларускага дна зебра драпежная, акунь акунёў, і з ім дружына ягоная. Але гадаваліся яны далёка, у фьордах нарвежскіх. Клічуць яго аконунгам. Шмат пагубіў рыбы аконунг. Хапае ён рыбіну, уздымаючыся са дна, выпускае кішкі ў ваду, прабівае пухір. Ікру плюе ў ваду. Дружына ягоная апладняе ікру без разбору. А з гары над імі непрагляднай хмарай завіхаецца быстранка, ды аджгір, і не злічыць іх, не вылавіць. І калі аконунг хапае якую, тут жа падплываюць 2.
За імі ні сухарэбрыца, ні аконунг святла не бачыць. Таму чорная прыкормка ці светлае значэння не мае. І калі твой кручок даляціць да дна, не схоплены ад ж'іром, мінуўшы хцівую быстранку, ды упадзе злева, паклёўка будзе не хуткая, але рэзкая, частая. Падсякай адразу. Калі упадзе за зубень справа, паклёўка будзе тут жа, але адзінкавая, марудная, з паўзамі. Лічы да 10 паміж штуршкамі, на 4-м штуршку падсякай. І калі ўпадзе матыль у сярэдзіну кліна, не скажу табе, якая будзе паклёўка. Зебра беларуская занадта ганарлівая рыба. А на чале кліна, на вяршыні ягонай, стаіць лешч. Я шмат жыву і шмат бачыла ляшчоў і падлешчыкаў. Бачыла я і гадаваных, і дзікіх, і з азёраў шатлянскіх, і з дэльты Волгі, і з азёраў беларускіх, але ніхто такога ляшча ніколі і не бачыў і не чуў, што такі лешч ёсць. Ён стаіць ганарліва, над дном, на такой вышыні, як сам ад гарба да жывата. Глядзіць наперад. І ніхто яму не страшны, ні шчупак, ні акунь, ні птушка драпежная. Не баіцца ён цянётаў, бо сыдзе ў глей ці парэжа цянёты вялікімі вострымі плаўнікамі. І леваруч ад ляшча брат ягоны малодшы. І праваруч ад ляшча брат ягоны стрыечны. Увесь клін глядзіць на бераг. На цябе, Максім, глядзіць. І чакае, што будзеш рабіць ты, чым захочаш узяць іх, як паклічаш іх у свой рыбнік, як завабіш, як падманеш, як выцягнеш гэтых грамадзінаў, гэтых бамбізаў, як зварушыш скалу ляшча, як уздымеш са дна. Падышоў да іх сом і таксама глядзіць. Вугар ад нарачанскіх вугроў амбасадарам назірае. Усе рашэння твайго чакаюць. Андрэй Адамович, Роман Падаляка як рэжысёр гэтага дзейства, але мне здаецца, самы час прадставіць закадравыя галасы, якія дапамагалі вам. Акторы Купаловского театра Олесь Молчанов и Алена Сидорова. Дякую. Людцы добрые, я думаю, что час выкликать на поклон актора Романа Падаляку. Это было для нас, это был подарунок для письменников, але это не все подарунки для Андрэя Адамовича. Ганна Янкута, сябра сёлетняга журы. І мне вельмі прыемна прадставіць гэты раман, апавяданне, аповесць, вельмі цяжка вызначыць жанр, таўсціла і лешч. Калі вы яшчэ не чыталі гэтую кніжку, я адразу папярэджваю, што аўтар у гэтай кнізе вас прымусіць падысці вельмі блізка да экзістэнцыйнай прорвы, можа нават саштурхане ў экзістэнцыйны вір, і там можна сустрэцца з галоўнай рыбінай свайго жыцця. Але будзе гэта проста нейкая вялікая рыбацкая ўдача ці сапраўдны міфічны левіафан, гэта вельмі вялікае пытанне. Такім чынам, кніга сумяшчае ў сабе і высокі жанр, і нізкі, і добра было падказаць для сябе на пытанне, ці гэта проста нейкі такі жанравы рыбацкі твор, ці гэта сапраўдная містэрыя. Я б хацела ведаць адказ на гэтае пытанне. Андрэй Адамович, Таўсціла і лешч, запрашаем. Удача сёлетняга журы, міфічны левіафан беларускай маладой прозы Андрэй Адамович. Дыпламант, шорт-лістар сёлетняга конкурса. Добрыя людзі, зараз, калі яшчэ ніхто ні з кім не перасварыўся, ні на месяцы, ні ў гатэлі «Рэнесанс». Добрая нагода можа быць усім сябрам журы прысутным, вельмі шаноўнаму Роману Падаляку, усім фіналістам, якія дайшлі да сёлетняй цырымоніі і тут з намі, упаўнаважаных асобаў, выйсці, паказацца тут на хвіліначку на сцэне. Гэта зорны
час фотожурналістаў. Шановныя калегі, выходзьце. Андрею Валентине, Таня, спадар Андрей Янушкевич, Роман Подоляка, Сергей Дубовец, Игорь Бабков, Ганна Янкута, Людмила Рублевская. Журналисты подказывают, с дипломами выходите, с дипломами. Можете и без. Борис Петрович, долучайтесь. А что такие сумные, кажут журналисты? Усмехнитесь апошні раз за гэты вечар. Шчыры дзякуй. Хто не паспеў, той не фотожурналіст. А до нас долучается, до нас трыумфальна вяртаецца гурт Шума. Руся, Надея, Подар Алексей. Это Радио Свобода, мы ведем тут прямую трансляцию. Пакуль гурт настроится, можно просто вот пару слов. Заснаваў прэмію ваш папярэднік Лешык Скарыпка. Вельмі удзячны яму. Вы першы раз на такой урачыстасці. Вось як ваши ўражанні? Ці цікава вам, ці ёсць тут інтрыга? Очень интересное мероприятие. Я присутствую впервые. Было очень интересно выслушать фрагменты литературы белорусской, разные жанры, хорошие прозаики, писатели. Я рад, что мы именно способствуем тоже таким премиям, таким инициативам. Скажите, калі ласка, вы недавно в Беларуси, але некие белорусские творы уже поспели прочитать? Да, мне удалось почитать, но я читал их на полном, честно скажу, честно признаюсь. Да, я недавно приехал, но больше и больше читаю, знакомлюсь с русской литературой. Мне очень интересно не только прочитать классику, но тоже последнее творчество, последних. Очень рад, что тоже мы это способствуем на дорожки настали, ай вы ужошки, беленькие я умяню, если зайдете,
як і зайдеться чужой мамси, святровицю. Зарайстуйте мої ручочки, поламну мої ручочки. Бідненький я умяню, як ти задеться. Хей, хей. Хей, хей. Бегла колядка пишком, пишком, гей, колядо, колядо, несла пирожки мишком, мишком, гей, колядо, колядо, ай забегла до Степана, гей, колядо, колядо, от Степана вийшла п'яна, гей, колядо. Так, господа Радамович, ми тут ведемо навпростову трансляцію і хочемо скористатися хоч хвилиночкою, поки збиваю гурт. Така основна частка пройшла, прочитали уривки. Ваші прогнози, хто переможе? Інтрига заховується, ніхто не веде. Жури твердо трималися юнаки на допиті. Але ось ваші Ну, я думаю, Акулевич и Бахаревич однозначно 2 месяца 80. Ну, а третье тут можно, я думаю, Адамович. А хто перший? Все-таки Акулевич і Бахаревич. Тяжко сказать. Максима Бахаревич, он долго мучается за початку. Вже 3 рази отримував патрулі. Треба некий заохочувальний конфриз дать. Премія, в принципі, вона не підштовхнула літературу створити нові твори, матеріальні, може, Яны могли быть, чтобы это была белорусская национальная премия. А так, это заангажованная премия, это третий год, все там 10-й, разумеется. Ну. А чому заангажована? Кажуть, що все об'єктивно, і поляки, і жури, і білоруси. Жури міняється. Нет,
вядома, это на мой погляд. І тому, як калі прааналізаваць эту 5-я прэмія, гэта 3-го і далей 4-го эшелону літаратары будуць атрымліваць. Вот паміж імі. Першы, другі тут не праходзяць. І это вот маё слово, маё меркаванне. На жаль, вялікага эфекту ад этой прэміі не только ад самой прэміі, а тенденцыі, кого выбіраюць, кого кто выходит на финишный просто доходит. Скажите, все ж таки премию заснували и белорусский консенсус, и Союз белорусских письменников, или фундатор, и поляки, польский банк, польская амбассада, институт польский. Вот чему у нас нема, ну есть, конечно, белорусские книги премии, а есть такой национальный, авторитетный, такой вельми гоноровой премии. Ну, это питання риторичне, але якби для вас, для мене зависає у повітрі, держави нема. Розумієте? Питання політичне не вирішене. Ось це раз. А по-друге, хто і був, ось я вспоминаю, в 90-ті годи була така компанія Дайнова, Махчима, ось каб такі виростали, каб виростав національний бізнес. Ось. Я так зрозумів, щось поспробував Олесь Пашкевич там зробити нейкі руки, йому допомогли. Чаго ти дикий, до землі прилягаєш, а ті ти лося, а ті ти дикий, сидьону зиму чую, чую, вижу, не вижу, не летей капу. Дякую вам, Лелі. Ну, а я тільки скажу, що інтрига так і тут заховується. Усі 6 номінантів отримали дипломи, але напереді все ж таки визначення 3 перших місць. І ось, як сказав нам Славомір Адамович, він вагається поміж Альгертом Бахаревичем і Валентином Акутовичем. Бахаревич, справді, тройчі номінувався. Він займав 2 других і одно третє місце. І ось будемо сподіватися, що знов нешта отримає. Тут народ каже, що вельми цікава справді книга Акутовича. Але все може бути. Я б з вами перша премія, коли саме перше вручення було. Народ ставили на книгу Олександра Лукашука, Светлого Петра, ставили на шалом Артура Шинова, а нечаканно для всех ветеранов Стюкевич с короткими оповіданнями «Горная РТ по неголовних видах спорту». В минулому годі вельми цікава інтрига була, да, після була пресова конференція Ранівної з уділом амбасадора Лешика Шарепки. Журналісти там спробували щось висвітлити, нічого не було відомо. І тут у Ренессансі увечері повна зала була інша, тобто не ресторація, як сьогодні, а така глядацька зала. І до опошнього справді народ просто ось ахав, замирав, і чекали там, що буде і Бахаревич, і Стравінши, Сергій Дубовець, а трималося, що все ж таки нечекано для всіх. Книжка стала, типа гонорового нашого письменника белорусского Виктора Касько вышла, перемогла. Так що будемо сподіватися, що і тут ось вельми шмат ще напереді такого цікавого, і інтрига все ж таки заховується.
ходила, молода светочка ходила. Молода светочка ходила с васыковыми колючами. С васыковыми колючами говорила с куперами. Вот я хочу представить Ирину Дубянецкую, Яна Оля, літератор, поетка так само. Ірина, скажи, будь ласка, а вот твоє інтрига заховується. І все ж таки, хто може бути хоча б у тройці переможців? Ой, прогнозы заўсёды даваць вельмі рызыкоўна, як вы уже ёсць сваё что я, конечно, бы вельмі хотела, каб хоць якое-нибудь месца далі Валентину Акудовичу. Мне здаецца, это вельмі важная для Беларусі кніга, хотя яна зусім яна мінімальна літаратурная. Але тым не менш, это жанр эсеістыкі, ён таксама вот для Беларусі, якая яна ёсць цяпер, он характэрны і вельмі важны. Потым, відаць, я бы хотела, каб далі прэмію Альгерду Бахарэвічу, бо ён вельмі якасны літаратар, і вот кожныя гады атрымлівае там якую-нибудь одну другую прэмію, другую, трэцюю. Тры ўжо мае, але не так. Хаця можна зрабіць добрую традыцыю кожны год даваць Альгерду Бахарэвічу другую, трэцюю прэмію, але вот я таксама за ягоную працу бы падтрымала бы ягоную працу. Што тычыцца, ну, зноў-такі, вот гэта і кожная кніга выйграе, скажем, стылёва, а у параўнанні з іншымі, іншыя выйграе сюжэтна, там іншыя выйграе фактурна, і таму мне здаецца, што ўвогуле все 6 вельмі цяжка працаваць журы. Сапраўды, у кожнага свой густ. Аб'ектыўна, ну я не ведаю, як можа падабацца. Мы сёння ў рэдакцыі спрачаліся. Аднаму адно падабаецца, другі гэта распрацаваць. На вельмі многіх прэміях давно працуе вот эта сістэма матэматычнага падліку. Калі кожны там складае 1 альбо 2 альбо 3 спісы, тады яно, прынамсі, адмятае магчымасць крыўдаў з аднаго з боку спажыўцоў гэтага ліста і нейкіх вось там таксама сваіх інтарэсаў там такое справядлівасці. Але можа вот такі кансенсусны прынцып магчыма не вырашыла. Хаця, конечно, ён можа улічваць фактары пазалітаратурныя. А вот калі вы хочаце улічыць чыста літаратурныя, толькі па-літаратурнай, па літаратурных якасцях, то ну, вот мне здаецца, што вот такой вот таким неким механістычным падлікам магчыма, ну, было бы лепш. Але і так добра, і так добра. Тут проста рэч у тым, што сама па сабе гэтая прэмія гэта такое вялікае свята для Беларусі, гэта так важна, што яна ў нас ёсць, і сапраўды вот гэтую всю асабліва ту незалежную беларускую літаратуру, якая в надзвычай цяжкіх умовах развіваецца, але пры гэтым з такой цудоўнай традыцыяй гэту традыцыю падтрымлівае, і вот каб вот гэтая некая яркая падзея і заахвочанне было, это вельмі важна. Для вас зараз спявалі Руся, Надія Чугунова, Алексей Будько. Бурные аплодисменты. Гурт «Шума». Браво. Щирий дякую. Шановні колеги, ти, хто потрактував музичний виступ як магчимость адысці, звернуться до шкодных звычак, просьба вернуться сюды и быть с нами тут, бо интрига самая, все завязки зараз развязываются, усе таямницы отгадываются на усе пытанні. Журы дало отказ схаваны у конвертах, конверты у людей, якія зараз будут для вас их разгортваць. Я прашу выйсці на гэтую сцэну самага дасведчанага сябру журы
прэміі гідроіцца ніхто так доўга самааддана, альтруістычна не чытаў нашы творы, не заўсёды дасканалыя, як пісьменнік Уладзімір Арлоў. Спадар Уладзімір, калі ласка. А яшчэ я прашу разам з Уладзімірам Арловым выйсці на гэтую сцэну. Сёлета у нас ёсць яшчэ адзін партнёр, яшчэ адна арганізацыя, якая зробіць, і вось непасрэдна зараз, жыццё літаратараў яшчэ камфортнейшым. Дзякуючы інстытуту Гёте у Менску, вельмі шаноўны дырэктар Франк Бауман ці ёсць зараз. Далучайцеся, калі ласка. Гэта Уладзімір Арлоў, гэта добрае таварыства. Уладзімір Арлоў, Франк Бауман, Вераніка Дзідок. Дапамагайце нам усім разам віншаваць і уганароўваць пераможцу, які не проста робіцца на нашых вачах яшчэ больш славутым і вядомым, але зможа паехаць у Берлін, у ягоныя прыўкрасныя ваколіцы, на вельмі маляўнічае возера Ванзея. Сам зайздрошчу такому лёсу беларускіх празаікаў. Спадар Уладзімір. Добрый вечер. Дорогие сябры, не ведаю, як іншым удзельнікам гэтай імпрэзы, але мне далі заклеены канверт. Таму, як бы інтрыга захоўваецца для мяне до конца, я не мог падрыхтавацца, і ў мяне ў галаве не толькі шмат Чеслава Мілаша, але і шмат усіх астатніх нашых 6 номінантаў. Все гэта як бы пераплетаецца, блытаецца, ну але вот гэты момант. Ну, дайте мне несколько секунд схопить некую думку ці ассоциацию. Добре. Я згадую зараз святочны стол, святочны пачастунак у маім дзяцінстве, у маім родным Полацку, у нашым доме. І, напэўна, трэба пачаць з дэсерту, наадварот. На дэсерт была холодная вареная бульба з бруснічным сочевым. Надзвычай смачна. Другая страва была дранікі з душамі. Душы гэта былі альбо грыбы, альбо мяса ў сярэдзіне дранікаў. І трэцяя, альбо першая па смаку страва гэта быў малочны суп. Неверагодна густы, смачны. І, як бы я сказаў цяпер, калі б я яго ел, неверагодна асацыятыўны. Гэты суп варілі з рыбы. Бралася вялікая рыбіна, і з бакавінкі этой рыбіны даставалі все костачкі, і потым гэтае мяса варілі у малацэ. І рыба гэта вялікая называлася лещ.
Андрей Адамович, 3 место за книгу «Таўсціла і лешч». Вы знаете, скажение после несколько лет в вашем городе я еще не могу говорить белорусский язык, потому что сегодня я попробую по-немецки, wenn es in Ordnung ist, und Vera wird übersetzen. Я ще не настільки довго у вашому городі, щоб розмовляти по-білоруську, тому буду розмовляти сьогодні по-німецьку, а Вера буде перекладати. Lieber André, ich freue mich sehr, dass Sie den Preis gewonnen haben und das ist eine tolle Sache und ich möchte mich sozusagen bedanken und zwar mehrfach. Zunächst mal bei der Jury, die die Weisheit hatte, Sie also auf die Shortlist des diesjährigen Gertrolds-Preises zu setzen. Дорогі Андрей, ми раді повіншавати вас з цієї премії. І перш за все хотіли би подякувати журі, якому хапіла мудрості включити вас у список цих 6 номінантів шорт-листа. Ja. Und natürlich bei den Machern des Gertrolds-Preises, die die Weisheit hatten, zum ersten Mal uns, das Deutsche Kulturinstitut, zu fragen, ob wir uns nicht vielleicht diesmal beteiligen möchten. Und das haben wir sehr gerne gemacht. І так само подякувати організаторам, у яких так само було достатково мудрості, щоб спитатися нас, чи хотіли б ми поудільничати і підтримати премію Гідройца, і ми сьогодні робимо це з великим задовольненням. Und zum Schluss natürlich bei Ihnen, dass Sie diesen Preis gewonnen hatten, denn diese 3 Faktoren, die kommen jetzt zusammen und auf diese Weise haben wir die Möglichkeit und wir laden Sie ein, dass Sie November, Dezember für 14 Tage nach Berlin fahren. Sie werden also bei uns nicht auf den Mond geschickt, sondern nur nach Berlin und können dort ein literarisches Stipendium beim literarischen Kolloquium am Wannsee wahrnehmen und können dort ein bisschen ihre Literatur, aber auch die Literatur ihres Landes promovieren, denn leider ist sie in Deutschland trotz aller Bemühungen immer noch relativ unbekannt. І в першу чергу ми хотіли би подякувати вам за вашу книгу, яка справедливо отримала гэту узнагароду. І ви уганаровуєтеся поїздкою у Берлін. Бачите, ми досилаємо вас не на місяць, а всього тільки у Берлін. Гэта буде поїздка на 2 тижні у снежні або у листопаді гэтага года, і ви зможете попрацювати над своїми творами і сподіваємося, що зробите уклад у то, щоб ваша чудовна література стала криху більш відомою у Германії. Alles, was ich gesagt habe, hier steht's drauf in Kurzform. Der 3. Platz. Все, что мы сказали, тут еще раз написано на папері. Віншуємо вас, Андрей. Данкішон, все, що я... Дякую, журі. Ну, я сподіваюся, да, що у вас там добре ловиться лещ, і ми поспробуємо навести таке, може хтось із письменників так само ловить, там, і ми поспробуємо знайти таке товариство. Ну, принаймні, з моєго боку буде помкнення. Андрей Адамович, 3 узнагорода Гідройца 16-го. Таўсціла і лешч. Кожны год, асабліва апошнія гады, дзякуючы сталаму партнёрскаму удзелу у прэміі Гідройца Незалежнага саюза беларускіх пісьменнікаў, лаўрэату другой прэміі ёсць магчымасць шыкоўнага пісьменніцкага побыту у яшчэ адной прыўкраснай краіне, якая спрыяе творчасці. Хочу перадаць мікрафон, хочу, каб слово узял старшыня Саюза пісьменнікаў, празаік, галоўны рэдактар часопіса «Дзеяслоў», адзін з самых сталых, таксама шматгадовых сяброў журы, Борис Петрович. Борис Петрович. Добрый вечер. Мне сегодня, пэўна, самая непростая задача назваць імя творцы, які спыніўся літаральна у кроку, можа нават у паўкроку ад галоўнай прэміі. Канешне, другое месца гэта вельмі пачэсна, але тым не менш ёсць і у нашай сітуацыі, калі таму, хто займае першае месца, дастаецца ўсё, ёсць і маленькая крыўда. Таму некалькі гадоў таму мы вырашылі
таго, хто займае другое месца, накіроўваць на творчы адпачынак на востраў Готланд у Швецыю. Это таксама важкая узнагарода. Можна будзе працаваць цэлы месяц на востраве Готланд, творча працаваць. Дарога туды і назад аплочваецца, акрамя таго, таксама ўручаецца пэўная сума грошай, якую можна будзе творча патраціць у мясцовых кавярнях, рэстаранах і пабах. Мы шмат гадоў супрацоўнічаем ужо з Домам творчасці пісьменнікаў і перакладчыкаў на востраве Готланд. Шмат хто з беларускіх пісьменнікаў, усяго больш за 30 пабывала там. Першаадкрывальнікамі былі Васіль Быкаў і Светлана Алексеевич. Усе, хто пабываў на гэтым востраве, потым напісалі свае вершы, прозу, эсэ. І у нас зараз разам з кіраўніцай гэтага Дома творчасці і адпачынку Аленай Пастэрнак узнікла такая ідэя выдаць кнігу па-беларуску. Кнігу тых твораў, якія былі напісаныя у Швецыі на востраве Готланд. Спадзяюся, што вось і новы лаўрэат, імя якога пакуль што ў канверце, таксама зможа добра адпачыць і працягнуць сваю творчасць, напісаць новыя творы. Зараз я разгарну таксама. Сёння інтрыга да самага апошняга моманту захоўваецца. Імя пакуль не ўпісана ў сертыфікат. Я адчыняю. Добра, не буду доўга трымацца. Другое месца прэміі Гідройца займае Альгерд Бахарэвіч. Ці матэрыялізаваўся Альгерд за гэты час? Калі не, то з намі па-ранейшаму Павел Антипаў, які дбае пра тое, каб у беларускім пэн-клубе быў мемарыял Альгерда Бахарэвіча. Зрэшты, Альгерд сам вырашыць лёс свайго дыплома, свайго сертыфіката. У яго ёсць магчымасць звярнуцца па яго, Павел Антипаў. Да, дзякуй вялікі. Вельмі будзе пасаваць да нашых сценак. Я спадзяюся, што Альгерд ужо таксама надакучыла ездзіць на гэты востраў, і ён піша сюды маё імя, таму што ў мяне няма магчымасці туды з'ездзіць. Барысе, шчыры дзякуй. Любыя калегі, апошняя магчымасць зрабіць прагноз на галоўную ўзнагароду Гідройца 2016 года. Самы запаветны канверт, я спадзяюся, у руках прысутнага тут ганаровага старшыні журы, спадара амбасадара Конрада Паўліка, якога я запрашаю выйсці сюды. Разам з ім я запрашаю вельмі шаноўных прадстаўнікоў нашага галоўнага фундатара ідэі банка, дырэктара дэпартаменту рознічнага бізнесу Артура Кубінскага, начальніка ўпраўлення маркетынгу Мікалая Дубаўца. Далучайцеся, калі ласка, да гэтай пачэснай місіі. Пане амбасадорze, прошу о забрanie głosu. Вельмі дзякуй. А конверт где? Конверта нема. Не, у нас усё ёсць. Позвольте. Вы не подменили конверт, я спадзяюся. Tak. Pierwsze miejsce. Za intelektualną odwagę, z jaką autor wiedzie czytacza po labiryntach świadomości, stykaючи постсоветский и европейский менталитет на сторонках одной книги, гоноруется Макс Szczur.
завершить гештальт. У адсутнасць Макса Шчура гештальт завершае яго электронны выдавец Андрэй Янушкевіч. Дякую велике. Дякую. Придется ехать в Чехию. Все-таки не дарма Макс Шчур здійсняв своє подорожжя з Чехії в Голландію. Автор гэтай кнігі ўпаўнаважыў мяне перадаць пару словаў падзяк. В першую чаргу ён складае падзяку усім чальцам журы, дзякуй вялікі. Затым Юрію Завадскаму, Сергею Прилуцкаму, Алене Вальчук, Кириллу Данько, Владимиру Глазову, Тихону Чернікевичу, Сюзанне Ван Варденберг і усёй сваёй сям'і. Дзякуй вам вялікі, і гэта проста неверагодна. Дзякуй. Пане амбасадорze, шановні спонсори, шановний видавець, шановні письменники, які сёлета не атрымалі адной з трох. Макс Шчур, шампанское для гонар адсутнага пераможцы на радасць прысутных тут чытачоў, аўтараў і тых, хто падтрымлівае літаратурную ўзнагароду. Чыстуйцеся, піце за здароўе літаратараў, якія найбольш вам полюбіліся, якіх вы падтрымлівалі. Я асабіста п'ю за здароўе Тані Скарынкіна і Валентина Акудовіча, незалежна ад рашэння журы, просто таму, што яны у нас ёсць, і яны прыўкрасныя пісьменнікі. Я вельмі радыя, што іх кнігі сёлета з намі, і мы іх чытаем. Шчыры дзякуй. Разумею пачуцці тых, каму крыўдна, тых, каму, хто спыніўся ў кроку ад перамогі, але, шановныя калегі, быць другім, альбо трэцім, альбо ў шорт-лісце, належачы да прыўкраснай беларускай літаратуры, дзе з'яўляецца шмат цікавых кніжак, гэта не абы што, гэта вартае. Давайте павіншуем усіх пераможцаў. Шановныя калегі бізнесоўцы, шановныя калегі дыпламаты, шановныя калегі выдаўцы, крытыкі, пісьменнікі, чытачы, найперш чытачы. Здорава, што у нас ёсць беларуская літаратура, беларуская проза. І здароўя Максу Шчуру, хай яму добра і кнецца зараз у сваёй празе. Падказваюць, спрацаваў код адсутнасці тых, каго няма, ты і перамаглі. Спадар Андрэй, я разумею, што вы зараз вельмі папулярны, вас разрываюць ужо на часткі. І так атрымалася, што сярод лаўрэатаў прысутнічае першай тройкі адзін Андрэй Адамович. Я не ведаю, чаму не ну ясна, што Макс Шчур адсутнічае фізычна ў Беларусі, Альгерд Бахарэвіч не прыйшоў, і ўсё ж такі мы вас шчыра віншуем, гэта вельмі пачэсна. Плюс вам так пашанцавала, інстытут Гёте такі падарунак зрабіў 2 тыдні ў Доме творчасці у Берліне, плюс горад цудоўны. Да, не быў, тым больш. Вот разумееце, што мне вельмі цяжка задаваць вам пытанне. Жанчыне, ваша кніга пра рыбалку. Вось скажыце, чаму такая тэма, і як, я разумею, што мужикам гэта цікава, але як вам так удалося напісаць, што 3 жанчыны ў журы, 3 жанчыны, і вы занялі 3-е месца.
немає про рибалку, там ведеться як витворча, там не витворчість, але ж там не про сталі, да? Насамрэч, я вже казав на презентації, що книга про чоловіка, там головний герой, він просто, він вот такий затятий рибак, рибар, і ось він ловить эту рибу, але сама антураж, это просто такая внешняя форма, мылица такая, на якой тримається все остальне. Ну, я думаю, тому і жінчинам доволі цікаво читати, бо насамрэч там у центрі особа, а не риба, не леш. Ну, я собі так это уявляю. Але ви можете поговорити з літературними критиками, їх сьогодні багато, шмат хто читав, і вони вам зрешті, да, з забровками жури можна. А скажите, коли ласка, вось у прынцыпе гэтая прэмія 5-й год, такія інтрыгі вакол. Вы першы раз удзельнічаеце? Так. А скажите, вось наогул, ясно, што сачылі за канкурентамі, чыталі кнігі астатніх. Вот вы можете, я разумею, што цяжка бы самі удзельнічаць, але ўсё ж такі, не, как вы сказали, вот штурхнула гэта прэмія да добрых твораў, па колькасці павялічылася. Вот ёсць усё ж такі некі вынік гэтай прэміі, што яна неяк паўплывала. Скажу так, что, ну, моя думка, як особисто на мяне, премія мало впливає там на сам процес творчості, але премія здорово впливає на те, що ти спішаєшся видати книгу. Каб яна вийшла в эту годі, там уже удзельничала, бо нават коли ти там, ну, просто трапив нават не повний спіс, там, лонг-ліст, це вже неяк там, хай собі криху-криху, але впливає на продажі, тому, ну, спішаються, да, письменники підштурховують видавецтво, ну, худшей. А на сам процес творчості, Скажіть, коли ласка, ось тут усі виказують такі спочивання Альгерту Бахаревичу, і він двойчі був другим, двойчі третім, так, і, в принципі, добрі книги. От ви треті, будете далі удзельничати, хопіть, а не дай Бог до першого не дойдем. Ну, а в сенсі далі удзельничати? Ну, в конкурсах ці ёсць у вас, так, писати книги раз і подавати усё ж таки на... Ну, розумієте, навіть коли ти не сподіваєшся виграти, все одно, як я казав, не сподіваєшся перемогти, все одно це додатковий піар для книги, да, там, може, ти говориш пораза, але ну, коли ти вже видав книгу, який сенс не удзельничати, да, ну, це безсенсовно. Самое банальное, вибачайте, питання. Творчі пляни. Що зараз у вас на працовному столі і що чекати? Бо зараз до вас уже будуть приглядуватися і цікавитися. Ось як виходить, ну, ви станете, може, модним письменником, як от інші. Конечно, вельми хочу стати модним письменником. Ні, ну, конечно, приємно, коли твої книги продаються, коли ну, покуль у меня немає такого творчого плану, бо зовсім недавно я скончив новую оповесть, и она называется «В очі твоей». Это оповесть про Солодуху. Але я ее отдал почитать сябрам, и они сказали, это просто... Ну, Солодуху співака Олександра? Да, да, там такі почави. Мужик едет у трамвае, его ловят контролеры и садят на Окрестина, а після ему за гэта присуджають однушку у Каменной Горці. Это такая завязка. Если бы прочитали и пораили мне, как я лепш не выдавал, я, видать, не буду. Усё ж таки, будуть інші книги, будемо сподіватися, що Берлін, вольне повітря, Німеччини, плюс такая тут і моральна, і матеріальна допомога посприяє. Ну, сподіваємося, конечно, да. Дякую, і дай Бог вам добрих натхнення і добрих книжок, а ви нас радуєте. Дякую. Дякую. Я ще хочу, Спадар Борис, вибачайте, можна я вас на секунду? Нічого. Всюди не в час. Спадар Борис, ну вот я представляю Бориса Петровича. Борис Петрович, інтрига все ж таки атрымалася. Самая вялікая інтрыга за ўсе 5 гадоў. Так. Абсолютно нечаканае рашэнне журы. Я гляджу, што тут тыя, хто былі ў зале, уже чакалі, што выйдзе зараз Валентина Кудович. Альбо, может быть, думали, что Альгерт Бахаревич до другого места, але журы вырашла таким чином. Ну, я думаю, все равно будет критика, як звычайно. Кожны год, калі з'явіўся пасля лонг-ліста шорт-ліст, таксама былі незадаволеныя. Але мы прымаем рашэнне журы, мы радыя за Макса Шчура, мы віншуем яго, жадаем ему поспехаў у ягонай працы
А ён не толькі празаік, он і паэт, і перакладчык. І у кожнай намінацыі ён можа быць таксама пераможцам, таму што ён сапраўдны творца. А скажите, калі ласка, вот признайтеся, а за кого заўзелі вы? Вы ж усё ж таки по сваёй пасадзе павінны былі чытаць, сачыць за літаратурным Няхай жыццём. гэта будзе маленькай таямніцай. Не, няхай будзе гэта таямніцай. Таму што, як звычайна, у шорт-ліст трапляюць усе самыя дастойныя, і кожны з іх варты. Я думаю, што калі б журы прыняло рашэнне на карысць альбо Бахарэвіча, альбо Акудовіча, альбо Пашкевіча, альбо Скарынкінай, усё роўна была б тая ж самая рэакцыя. Была б тая ж самая нечаканасць, як і у адносінах да Макса Шчура. Кожны з іх быў варты, кожны быў іх дастойны і годны гэтай прэміі. А скажите яшчэ, калі ласка, вось усё ж таки не крыўдна. Я, конечно, не хочу сказаць, што вы таксама фундатары гэтай прэміі, Саюз беларускіх пісьменнікаў, як і пэн-цэнтр беларускі, але вось усё ж таки прэмія гідроіцца і неяк спачатку называюць менавіта амбасаду Польшчы і польскі інстытут у Менску. Фундуе польскі банк, але вось усё ж таки вось прэмія, хоць і нарадзіўся гідроіц у Менску, і мы яго лічым сваім земляком, але лічыцца ўсё ж таки яна такая з польскім адценнем. Вось чаму няма такіх вось прэмій сапраўды нацыянальных беларускіх? Усе гэтыя дзяржаўныя нешта памерклі ці як? Вот ці не крыўдна, за дзяржаву не крыўдна? Ну, ведаеце, у нас сёння шмат незалежных прэмій. Можна згадаць прэмію «Дэбют», якая па сваёй вартасці і значнасці, я думаю, не меншая, калі скласці суму тых жа грошай, таму што там уручаецца 3 першых месцы, 3 другіх і 3 трэціх. Гэта таксама нацыянальная прэмія, якая заснаваная дзякуючы Паўлу Бераговічу. Таксама ёсць зараз будзе прэмія для перакладчыкаў, таксама ёсць прэмія па дзіцячай літаратуры незалежная. Ну то, што дзяржава не рупіцца, гэта іншая справа. Гэта вельмі шкада, сапраўды. Але незалежныя пісьменнікі і пэн незалежны, таксама можна сказаць, яны якраз за апошні час актывізаваліся і зрабілі некалькі важкіх прэмій, якія не просто сапернічаюць з дзяржаўнымі, а нават, я думаю, і пераважваюць іх. І па сваёй значнасці, і па тых творах, якія намінуюцца, і па тых творцах, якія ўдзельнічаюць у гэтых прэміях, і па тых творы, якія становяцца пераможцамі таксама. Ну, вось, конечно, вялікі дзякую Паўлу Бераговічу. Была я на некалькіх уручэннях, цырымоніях уганаравання, але вось усё ж такі, вось чаму у нас мала мецэнатаў? Ну, ёсць жа багатыя людзі, ёсць жа бізнесоўцы. Ну, гэта адказваць мецэнатамі, бізнесоўцамі. Я думаю, што яны, паглядзеўшы, наколькі прыгожа адбываюцца гэтыя цырымоніі, уручэння прэміі, наколькі вартыя творы становяцца пераможцамі. Я думаю, у іх у кожнага з'явіцца жаданне ўсё-таки нешта падобнае зрабіць, нешта падобнае заснаваць. У нас сапраўды шмат цікавых творцаў і шмат магчымасцяў заснаваць яшчэ новыя і новыя прэміі, якія маглі б праходзіць у такой жа урачыстай абстаноўцы. Просто трэба вучыцца і пераймаць, можа быць, лепшае. Дзякую. Гэта быў Барыс Пятрович, старшыня Саюза беларускіх пісьменнікаў. Ну і я нагадаю, што сёння Радыё Свабода вяла наўпроставую трансляцыю з урачыстасцяў. Тут уганароўвалі сёння ў Рэнесансе прэміяй імя гідройца. І нагадаю, што 3е месца заняў Андрэй Адамович. Ён напісаў пра рыбалку, Таўсціна і лешч. На 2-м месцы Альгерд Бахарэвіч са сваёй белой мухой, забойцы мужчин. Тут я могу сказать, что Бахарэвіч мае 4 прэміі ўжо. 2 другія, 2 трэція. Вось. Але вот так вот да першай яшчэ не дайшоў. І абсалютна нечакана. Заховалася інтрыга да апошняга. 1е месца у Максіма Шчура. Так што павіншуем мы лаўрэатаў і будзем спадзявацца, што прэмія будзе працягвацца і літаратары парадуюць новымі кнігамі. Я просто дадам апошнюю фразу, што сёлета на гідройца было намінавана ажно 29 кніг. У шорт-ліст трапіла 6, і вось 3 пераможцы атрымалі такія цудоўныя ўзнагароды. Творчыя стыпендыі, 3е месца ў Берліне, 2е месца на выспе Готланд і 1-я прэмія гэта 5000 еўра. Яе атрымаў Макс Шчур. Ну а Свабода сёння з вами развітваецца. Будзем чакаць новых цікавых літаратурных твораў, новых прэмій. Куди треба? Я
Так что ты меня, кроме ласки, права. Альгерд Бахаревич. Белая муха забойца мужчын. Некалі даўно, калі краіну замкаў яшчэ мала хто называў менавіта Свобода, вести прямую трансляцию. Будет, да? Ну, я, jeżeli jest taka potrzeba, to dobry dzień. Дякую. А не пропустить вибітних особ. Я могу, але народно приходить. Альгерд Бахаревич. Не, ну я знайшов пару друкованих. Вода. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Пришли. Премия Гидройца. 2016. Премия Гидройца. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Може бути гучней, тады буду адсовывать трошки микрофон. В принципе, нормально. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Яны прыйшлі ўсе разам сюды на вячэру. Раз, два, что заводится. Ясно. Что скажет народ? Чему премия стала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, меньше? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вячэра атрымалася на славу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Прэмія Гідройца 2016. Прэмія Гідройца 2016. Яшчэ? Премия Гідройца 2016. Премия Гідройца 2016 год. 1, 2, 3, 4, 5. Ой. Дякую. Ну что? А? Так слухай, не маєш ще амбасадора навіть? Петр Владимир, а можна ми вас Ну, а что? Вот давайте одразу. Давайте. Раз ровно 30 секунд. Не. Не, жури ми потім так само возьмем. Возьмем. Добрый вечер, шановне спадарства. Радыё Свабода вядзе наўпроставую трансляцыю з урачыстай цырымоніі ўручэння прэміі імя Ежы Гідройца. Гэта літаратурная прэмія была заснаваная ў 2012 годзе, то есть сёлета такая урачыстасць уже юбілейная, 5-я. Вось. І яна названая была ў гонар Гідройца, Ежы Гідройца, публіцыста, літаратара, які нарадзіўся менавіта ў Менску. Заснавальнікі прэміі амбасада Рэспублікі Польшча ў Беларусі, інстытут польскі ў Менску, беларускі пэн-цэнтр і, натуральна, саюз беларускіх пісьменнікаў. І вось, я думаю, што і пацвердзіць мне літаратар, гісторык Владимир Орлов, што менавіта з гэтай прэміяй, вот менавіта ажывілася літаратурнае жыццё, стала больш добрых твораў і нейкая вось такая стымул з'явіўся ў пісьменнікаў пісаць добрыя творы. Безумоўна, у нас за апошнія гады цэлы шэраг новых незалежных літаратурных прэмій з'явіўся, паколькі дзяржаўныя прэміі так знікаюць, як бы, вачавіткі, якімі адзначаюць літаратараў. І сярод гэтых прэмій прэмія «Дэбют», прэмія «Цёткі» за лепшую дзіцячую кніжку. Сёлета праз 2 тыдні упершыню будзе ўручаная прэмія імя Карласа Шэрмана за лепшую перакладную кнігу года.
Ёсць прэмія за лепшую кнігу года ўвогуле, але галоўная з усіх літаратурных прэмій у Беларусі цяпер гэта, безумоўна, уже 5 гадоў, гэта прэмія Гідройца. На маю думку, яна сапраўды зрабіла літаратурны працэс больш жывым, з'явілася больш інтрыг, больш спрэчак, і самае галоўнае, з'явілася больш кніг вартых змагання за гэту прэмію. Вельмі, як мне уяўляецца, жорсткай была канкурэнцыя і сёлета. Я, ведаеце, не рызыкну вось зараз нават упэўнена назваць тройку прызёраў. Ну, я думаю, што вот старшыня нашага саюза Борис Петрович, які тут побач, ён можа са свайго боку таксама як бы ацэніць, наколькі з'яўленне прэміі Гідройца ўплывае на наш літаратурны працэс. Спадар Владимир, я просто была на ўручэнні ўсіх 4 разы на ўручэнні усе 4 гады прэмій. Заўсёды была інтрыга. Сапраўды ніхто не мог трапіць у гэтую тройку. Настолькі да апошняга захоўвалася ўсё, это настолькі цікава і вот так вот напружана. Вот сёлета тое самае ж будзе. У маім уяўленні сёлета якраз найбольшая інтрыга. Нават чым у мінулым годзе. Так. Ну, зрэшты, мы неўзабаве пераканаемся. Можа быць, я памыляюся. Дякуй. Ну і сёлета я хочу тут падысці яшчэ да аднаго століка, бо звычайна у журы 6 чалавек. І гэта 2 літаратары з Польшчы і 4 літаратары беларускія, даволі вядомыя, аўтарытэтныя. Вось, дарэчы, мы падыходзім да аднаго з іх. Мы падыходзім, выбачайце, вось Ігор Бабкоў. Ён сёлета ўваходзіць у журы. Я нагадаю яшчэ ўсім, хто, можа, запамятаваў, Ігор быў пераможцам прэміі таксама. Ён атрымаў першую прэмію 2 гады таму. Ігор, і вось зараз вы ў журы. Кажуць, што інтрыга захоўваецца і будзе жарсцяў не менш, чым у мінулым годзе. Скажыце, калі ласка, ці цяжка было журы працаваць? Ну, вельмі цяжка і в той же час фантастычна прыемна, таму што быў прыняты прынцып абсалютнага кансэнсуса, асабліва на фінальнай стадыі. І вот уявіце сабе, што сядзяць сябры журы, якія мусяць прапанаваць першае месца, то есть кожны прапаноўвае свайго кандыдата, і все сябры журы прапаноўваюць розных кандыдатаў. То есть вот як бы на першай стадыі няма ніякай згоды, у кожнага свой кандыдат, і 3 гадзіны адбываецца не галасаванне, а вот менавіта такі мазгавы штурм, там як бы ці семінар там інтэлектуальны, в выніку якога кожны штосьці мусіць сказаць такое пра свайго кандыдата, што пераканае астатніх, як бы, што гэта варта. Ясна. І прачытаць 29 кніжак, вылучыць 6, это таксама вельмі ж цяжка. Ну, цяжка, але і прыемна таксама, таму што, ну, это вот такі моментальны зрез культуры, літаратуры, духа. Ну, вось. Дзякуй, Ігор, будзем чакаць з нецярпеннем, хто ж все ж пераможа. І ўжо пачалася урачыстая цырымонія, спявае гурт «Шума», таму мы будзем уключацца ў трансляцыю, але зараз усё ж такі паслухаем музыку і паглядзім, хто прыйшоў, што тут адбываецца ў зале. Нашого дядько Порошеє ходив на диворе, стоїть черемшина, покореніє чикодиве море, а з-по черемшини високо лебедь льотає, а в нашого дядько все подвориє чи кудись дяє.
Ой, еду я й дорогою, як мой голос добравою, як той мой голос зачує, де хто мене пожалкує, де хто мене пожалкує, як зажала родна мати, єдіє доню вечеряти, як же мамко вечеряло, дай сухонький хліб жувало. Айра тутера тейра рапа рапа, арапа аралей эра. Айра тутера тейра рапа рапа, рапа аралей аралей. Дай сухонький хліб жувало, дай сльозками прогоняла, дай сльозками прогоняла, свою долю проклинала. Айра тутера тейра пап, айра тутера тейра пап, айра тутера тейра пап, айра тутей, айра тутей. Айра тутера тейра пап, айра тутера тейра пап, айра тутера тейра пап, айра тутей, айра тутей. Як зажала родна мати, єдіє доню вечеряти, як живе мамко вечеряло, дай сухонький хліб жувало. Айра тутера тейра рапа рапа, рапа аралей эра. Айра тутера тейра рапа рапа, рапа аралей аралей. Дякую велике. Віншуємо вас сьогоднішньою імпрезою. Бары сосна, тонкая выросла я своей мамки, летось не доросла. Я пойду я в поле, у лесу лесочек, болит мое сердце по тебе, дружочек. Полетяну, полетяну, полину, полетяну,
тонкая выросла, а я своей мамки лето с недорогой. У бары хай, у бары хай, у бары хай, у бары лето с недоросла. Песенка моя хорошая, хорошая, сковаю тебя бег на летяйкой, на летяйку, как на летяйку кушестяйку. Поеду поле, поеду поле сахою. Заради Боже жито, дай на новое лето. Юр, я юр его, юр, я юр его.
Вялікі дзякуй. Для великих падзякаў для гурта Шума, для дарагіх Русі, Надзеі, Алексея, якія, маю надзею, яшчэ заспяваюць для нас, пакажуць прыўкрасны фолк, паяднаны з не менш прыўкраснай электронікай. Дарагія калегі, 5-я цырымонія ганаравання лаўрэатаў літаратурнай, міжнароднай, беларускай, у пэўным сэнсе, польскай таксама літаратурнай узнагароды імя Ежы Гідроіца для беларускіх празаікаў. Для беларускіх празаікаў, якія пішуць на беларускай мове, пішуць раманы, кароткую прозу і эсеістыку, пачынаецца, уже распачалася, як кожны год сярод арганізатараў прэміі амбасада Рэспублікі Польшча у Рэспубліцы Беларусь, і мне вельмі прыемна вітаць у гэтай зале надзвычайнага паўнамоцнага амбасадара Польшчы ў Беларусі, спадара Конрада Паўліка. Сярод арганізатараў узнагароды Польскі інстытут у Менску, і мне вельмі прыемна вітаць шаноўнага дырэктара Польскага інстытута спадара Матэвуша Адамскага. Сярод арганізатараў узнагароды Незалежны саюз беларускіх пісьменнікаў, і мне вельмі прыемна, што ў гэтай зале старшыня саюзу пісьменнік Барыс Петрович. Сярод арганізатараў беларускі пэн-цэнтр, які я часткова маю гонар прадстаўляць на гэтай сцэне, але мне вельмі прыемна бачыць маіх калегаў, якія, як кожны год, самааддана, самаахвярна і плённа працавалі для гэтай узнагароды. Давайце іх павітаем. Галоўны фундатар узнагароды «Ідэя Банк», і мне вельмі прыемна, што ў гэтай зале ёсць дырэктар дэпартаменту рознічнага бізнесу Артур Кубінскі і начальнік управлення маркетингу Мікалай Дубавец. Шчыры дзякуй, шаноўныя калегі. Мэты прэміі з аднаго боку ушанаваць знакамітага Мінчука, але дзеяча польскай культуры, публіцыста, палітыка, галоўнага рэдактара культавага часопіса культуры, парыжскага, але польскага часопіса, прыхільніка добрых адносінаў Польшчы і Беларусі, Украіны, Літвы, усе яго палітычныя прагнозы, не гледзячы на неадназначныя складаныя палітычныя часы, маю надзею, збываецца прэмія імя Ежы Гідроіца, які 110 гадоў таму, паўтараю, з прыемнасцю нарадзіўся ў Менску. Сярод мэтаў узнагароды, зразумела, прапаганда беларускай літаратуры ў Польшчы і найперш у самой Беларусі, бо мусіць быць вера пісьменніка ў тое, што калі ён нешта робіць, камусьці гэта патрэбнае, у нашых пісьменнікаў ёсць свае чытачы, і прэміі дапамагаюць гэтай сустрэчы аўтара і чытача. Магчыма, так ужо было некалькі разоў, прэмія Гідроіца дапамагае сустрэчы аўтара з польскім перакладчыкам і з'яўленню кнігі ў польскай ужо версіі на польскім рынку, як гэта здарылася з Александром Лукашуком і ягонай кнігай дакументальнай прозы пра Освальда у Менску, як гэта здарылася з Уладзімірам Некляевым і яго раманам «Аўтамат» з газіроўкай, з сыропам і без. Праз некалькі дзён выдадзены па-польску раман будзе удзельнічаць у цырымоніі падобнай, як нашая, але ў Польшчы, ва Вроцлаве, у вельмі прэстыжнай узнагароды «Ангелус» ці «Ангелус».
Я думаю, что по-беларуску лепей так. А ў прынцыпе у нас, шановные коллеги, дозвольте сказать штосьці несур'ёзнае, у нас генеральная рэпетыцыя на пярэдадні абвяшчэння літаратурнага Нобеля. Як можна абвесціць Нобель без прэміі Гідройца на пярэдадні. Я так безотказно жартую, але шмат для якіх пісьменнікаў, напрыклад, для некаторых пісьменнікаў, Ангелус был стартавай пляцоўкай для літаратурнай узнагароды Нобеля. Усё у літаратуры узаемазвязана. Але мне здаецца, што гэта перш за ўсё прэмія для пісьменнікаў і для чытачоў, паўтару, для магчымасці ім сустрэцца. Прэмія уручаецца 5-й раз, і сярод пераможцаў папярэдніх мы можам паглядзець гэтыя вокладкі. У 2012 году был Павел Костюкевич за сборник короткой прозы «Сборная Беларуси по неголовных видах спорта». У 13-м годзе згаданы Владимир Некляев «Аўтамат з газіроўкай з сіропам і без». У 14-м годзе Ігор Бабкоў «Тры гісторыі, паяднаныя назваю «Хвілінка». У 15-м годзе зборнік аповесцяў Віктора Каська «Час збіраць косці». А сёння час на абвяшчэнне 5-го лаўрэата, прызёраў, шорт-фіналістаў, дыпламантаў прэміі Гідройца. На галоўную узнагароду сёлета прэтэндуюць. Шмат хто ў гэтай зале неаднаразова гэта чуў, але з прыемнасцю паўтару гэты шорт-ліст. І давайте прывітаем аўтараў, якія часткова ў гэтай зале, а часткова, можа быць, сочуць здалёк. Можа быць, празмернае хваляванне перашкодзіла ім быць тут пад пільным позіркам шматлікіх зычліўцаў і не зычліўцаў. Андрэй Адамович, аўтар навелы «Таўсцілы і лешч». Валентина Кудович, аўтар з празаічнага зборніка «Прачнуцца ранкам у сваёй краіне». Таксама Логвінаў. Альгерд Бахарэвіч, «Белая муха, забойца мужчын», Менск, выдавецтва «Голіафы». Альгерд, по-моему, абсалютны рэкардсмен па колькасці рэцэнзій, якія сабрала ягоная кніга. Алесь Пашкевіч, аўтар рамана «Рух», выдадзены ў Менску кнігазборам. З прыемнасцю бачу яе тут Таня Скарынкіна, аўтар эсеістыкі. Шмат Чеслава Мілаша, польскія калегі, увага, шмат Чеслава Мілаша, крыху Элвіса Прэслі, Вільня Логвінаў. І, ведаеце, наша прэмія міжнародная яшчэ і таму, што да нас сёлета далучыліся украінскія выдаўцы. Робіцца добрым трендам, проста па-беларуску, без перакладу, для украінскіх чытачоў і часткова для кантрабанды, якой гэтыя кнігі потым трапляюць у Беларусі. У Тэрнополі у выдавецтва «Крок» выйшаў падарожны раман пісьменніка Макса Шчура «Завяршыць гештальт». Засталося прадставіць тых, хто сваім волевым рашэннем размяркоўваў гэтыя месцы, добра і недобра ацэньваў кнігі, якія ўсе, як на мяне, заслугоўваюць самай добрай адзнакі, але не бывае некалькіх першых узнагародаў. Так напісана ў статуце прэміі Гідройца. У складзе журы сёлета працавалі з беларускага боку. Давайте прывітаем. Літаратар, філосаф, лаўрэат прэміі Гідройца 14-го Ігор Бабкоў. Літаратар, публіцыст, аўтар зорнай, культавай у 90-х адроджанай газеты «Наша Ніва», галоўны рэдактар Сергей Дубавец. Вядомая паэтка, празаік, літаратурная глядальніца Людмила Рублеўская. Сказаў вядомая. Усе сябры журы і сяброўкі шырока вядомыя. Вядомая перакладчыца і літаратурны крытык Ганна Янкута. З польскага боку, на жаль, іншыя планы краіны з больш цёплым паўднёвым кліматам перашкодзілі ім быць сёння з намі, але гэта не перашкаджала ім працаваць у журы. Ёсць скайп, ёсць электронная пошта.
журналісты, аўтары некалькіх кніг пра Беларусь, рэдактары часопіса «Новая ўсходняя Еўропа» Анджэй Бжезецкі і Малгажата Ноцунь. А зараз я попрошу взять слово, прошу до забрания голосу, ганаровага старшыню нашага журы, надзвычайнага паўнамоцнага амбасадара Польшчы у Беларусі Падара Конрада Паўліка. Альбо может быть стойка. Poważane białoruskie pismienniki i prozaiki, poważane spadarstwa, poważane gości, drogie gości. Mnie wielmi przyjemna sustryca z wami na 5. ceremonii uruczenia literaturnej premii imię Jerzy Giedroyca, lepszemu białoruskiemu pismienniku. Z samego początku jej zasnowania idea premii było stymulować białoruskie literaturne осяроддзе, будовать фундамент для его стабильного и постоянного развития. Я верю, что початая несколько годов тому праца в деле развития белорусской литературы уже зараз приносит свои выники. Мы можем говорить про розквит литературной творчости, а шмат уникальных цікавых книг уже трапила у канон белорусской творчости, як книги важные и вартые уваги. Я переконаны, что сёлетние лауреаты полностью заслужили это звание, але перш, чым мы их повіншуем, дозвольте подяковать усім удзельникам конкурсу за их великую працу. На мою думку, яны усе переможцы, тому что трэба мець адвагу, каб удзельнічаць у таким непростым конкурсе, як гэты. Дорогие гости, жадаю усім приємного вечора. Дякую. Щиры дякую, спадару амбасадар. Дорогие коллеги, ці ёсць у зале тыя, хто не чыталі усіх, а можа быць, некаторых кніжак, якія сёлета прэтэндуюць на перамогу? Магчыма, такія людзі ёсць. Перадусім для іх, для заахвочвання, а таксама як форма прэзентацыі, можа быць, аўтарам цікава будзе пачуць некаторыя свае словы з боку іншым бокам увайсці ў свой жа тэкст. Сёлета і сёння тут нам дапамагае прекрасны, знакаміты актор, купалавец Роман Падаляка, актор, чытальнік, рэжысёр пэўнага перформансу, які зараз прагучыць для нас. Перформанс Роману Падаляку будуць дапамагаць шаноўныя сябры журы. Мы так не рабілі ніколі, але сёння паспрабуем чаргаваць чытанне твораў з ганараваннем шортлістараў, дыпломамі. Ваше слово, спадару актор. Роман Падаляка, давайте привітаем. Макс Шчур завершить гештальт. Одним словом, дамбартер – гэта вам не які-небудзь балбатранс. То бок не клуб аўтатурыстаў для бедных, куды прымаюць кожнага, а цэлая традыцыя. Што традыцыя? Легенда. Адмысловая кругавая парука ў яго асяроддзі змушае вас згадаць, калі не масонаў, то прынамсі папулярнае цяпер кіно пра вампіраў. У абавязкі старога, спрактыкаванага крывапіўца, які мае досвед абменаў даўжынёю жыццё, уваходзіць вербоўка новых ахвяраў, дужых, маладых і нявінных. Ах, ну вы проста выкапаны я ў юнацтве. І я быў такім жа наіўным, дакуль мяне добрыя людзі не ўкусілі ў галаву. А тыя ў свой час працягнуць супольную справу, выгадаюць наступныя пакаленні вупыроў, перададуць ім усю сваю дамбартараўскую мудрасць. Адзін раз джанкі, назаўжды джанкі. Дык а чаму
Вы едете менавіта ў Галляндыю? Ледзь не консульскім тонам пытаецца ўрэшце жанчына, бачачы, што я цягам пераліку маршрутаў іхных вандровак не выяўляю чаканага энтузіязму і моўчкі сёрбаю гарбату. Але адразу ж сама разумее, што сказала глупства. Дастаткова зірнуць на мяне, каб зразумець, што я еду туды за тым жа, што і ўсе маладыя. То бок курыць ганджубас і блядаваць. Тым не менш, мне ветліва пакідаюць магчымасць адказаць самому. Узважыўшы, колькі дурасцяў нагаварыў ім ужо праз сваю шчырасць, я пастанаўляю, што адной дурасцю болей, адной меней, хачу ажаніцца. Раптоўна куткі іхных вуснаў ападаюць уніз, як кончыкі вусаў у чальцоў ансамбля песняры. Яны разумеюць, што гэтым разам я не жартую. Як так, што вы дагэтуль яшчэ не жанаты? Удавана дзівіцца галянская пара, хаця ў душы выдатна разумее, што для такога ўломка, як я, знайсці сабе пару ў гэтым свеце практычна немагчыма. Вось і абламіцеся. Была ў мяне жонка, кажу, прычым нават з вашай славутай заходняй Еўропы. Але своечасова уцякла. Цяпер гадуе дзяцей з новым мужам. У галянцаў папросту адлягае ад сэрца. Яны невыказна радыя за маю былую жонку і ейных дзяцей. Застаецца яшчэ папярэдзіць пра мой прыезд усіх знаёмых і незнаёмых галянскіх дзяўчат. Але з выгляду абое мне нібы спачуваюць. Што ж, у такім разе, маўляў, ажаніцца ідэя добрая, хаця 2 тыдняў часу на гэта яўна малавата. Шкада наогул, што вы не зрабілі гэтага раней, перш чым зарэгістраваліся на дамбартэры. Нашым чальцам рэкамендуецца дзеля большай ступені інтэграванасці ў праект мець, калі не дзяцей, то прынамсі жонку або партнера. У нас няма дыскрымінацыі. Гэта яны намякаюць, што ў Галляндыі мне прасцей будзе знайсці сабе мужика. Гэтак вашыя шансы зацікавіць астатніх сваім домам значна ўзрастуць, бо не хата, вядома, красіць чалавека, а чалавек фарбуе хату. З нашай хаты, аднак, апроч прыборкі, нічога рабіць не трэба. Яна ідэальная сама па сабе. Галоўнае, па ад'ездзе пакіньце ўсё такім, якім знойдзеце адразу па прыбыцці. Гэта так званае залатое правіла дамбартэру. Маўляў, каб і духу вашага, асабліва калі вы курэц, там не было. Максим Шчур. Чыйго духу, магчыма таму, што ён курэц. Сёлета, сёння, тут і цяпер няма, ён сочыць за намі, можа быць, з далёкай Галандыі, можа быць, з крышачку бліжэйшай да Беларусі, Прагі, але тут сярод нас чалавек, якога асаблівым даверам упаўнаважніў Макс Шчур, чалавек, які атрымае для яго дыплом шорт-лістара і, можа быць, скажа, чаму ён менавіта той, хто дапамагае спадару Максу. Электронны выдавец, жывы чалавек, а я яго электронным прадстаўляю, Андрэй Янушкевіч. Калі ласка. Дякую. Ну так, моя сувязь з Максом Шчуром даволі проста. Я з'являюся видавцом ягонай кнігі ў электроннай форме, якую, нягледзячы на тое, што сам аўтар знаходзіцца ў Чэхіі, можна набыць і ў электронным выглядзе. Чаму менавіта мяне абдарыў такой павагай спадар Макс, мне цяжка сказаць. Я толькі магу сказаць пра ягоную кнігу, што калі вы хочаце даведацца, што ж гэта за такое загадкавае слово «балбатранс», якое было зараз згадана, то гэтую кнігу варта чытаць. Гэта сапраўдны падарожны раман, не проста раман, а раман нават з фотаздымкамі. І калі вы хочаце заглянуць у душу чалавека, душу беларускага чалавека, які падарожнічае з Чэхіі ў Галандыю, то гэтую кнігу, канешне, варта прачытаць. Дзякуй. Дзякуй. Падару Андрэю.
А пісьменнікі, чыіх кніжак яшчэ няма у электронным фармаце, ведаюць, з кім знаёміцца, да каго звяртацца і што рабіць. Таня Скарынкіна, шмат Чэслава Мілаша, крыху Элвіса Прэслі. Цёця з-пад моцных акуляраў павялічана дзіцячым позіркам глядзіць з замілаваннем. Так бы кінулася і расцалавала яе, але не рухаюся. І яна сядзіць. Моўчкі любуемся адна на адну. Цёця не вытрымлівае першая. Добра табе было ў Партугаліі? Добра. А як там? Ці ёсць касцёлы? Ёсць. Хадзіла? Не. Трэба хадзіць. Я не магу. Нешта ўнутры супраціўляецца, не ўмею пераадолець. Дык маліся хоць дома. Пацеры знаеш? Ойча наш. Па-руску? Па-польску, як бабуля вучыла. Добра. Кажы, ойча наш, калі падымаешся і як спаць кладзешся. Можна лежачы, нават заплюшчыўшы вочы. Перажагналася і памалілася, ці цяжка? Не цяжка, я буду. Паабяцай. Абяцаю. Для мяне гэта рабі, бо ксёндз мне казаў, калі цябе хрысцілі, каб давяла да веры цябе. Пужаў, што калі не давяду, дык вялікі грэх на душу вазьму. Цёця, чаму вы раней не казалі? Нешта ўсё забывалася, а на мінулым тыдні звалілася са сходкаў, 3 рабрыны зламала, чуць адхадзілася, так і падумала, пэўна, Бог мяне валяе за тое, што да веры цябе не вяду. Цяпер я стараюся дзеля цёці сябраваць з Божанькам і маліцца. Ды перыядычна забываюся, бо звычкі, кажу, не маю. Тады наступным разам двойчы малюся. Яшчэ цёця прасіла, каб я паспрабавала вывучыць літанію, анёльскае прывітанне «Здроващ, Марыё». Радуйся, Марыя, ласкі поўная, Господь з табою, дабраславёная ты сярод жанчын і дабраславёны плод улоння твайго, Ісус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў гадзіну смерці нашай. Амін. Страшна далёкія мы былі ад рэлігіі, і хрысцілі мяне ў даволі сталым узросце, мо 18 гадоў. Смаргонскі касцёл імя Міхаіла Арханёла у тыя часы уяўляў сабой выставачную залу дасягненняў гародніна-сушыльнага завода. Таму мы паехалі ў Вішнева, найбліжэйшую вёску, дзе меўся сапраўдны, па-божаму дзейны касцёл. Ксёндз мясцовы запытаўся. Якую замежную мову вучыла? Ангельскую. Як дрэва па-іхнаму? Чрэй. А кілбаса? Сосыч. Добра. І пахрысціў. Да нас долучаецца сябра журы Сергей Дубавец. Спадару Сергею, калі ласка. Мікрафон у мяне ў руках, дыплом тут, кветкі побач. А галоўнае, побач Тацяна Скарынкіна. І вы можете сказаць ёй усё, што пра яе думаеце, альбо ўсё тое, што вам удавалася ўтоеваць дагэтуль. Я думаю про яе ўсё. Мне вельмі падабаюцца такія канструкцыі загалоўкаў. Крыху сонца ў халоднай вадзе. У мяне ў самога было эсэ, якое называлася «Крыху нянавісці для паўнаты жыцця». А тут крыху Элвіса Прэслі, это значыць, што будзе напісана тоненька. І яно сапраўды напісана тоненька, а тоненькае яно глыбока заходзіць у душу, у сэрца, і нават той кавалак, які мы зараз пачулі, ён ілюструе гэта. Ну, а Чэслава Мілаша заўсёды шмат, яго і павінна быць шмат. Дзякуй за гэтую кнігу, Таня, і калі ласка. О!
Дякую вам. Это был литературно-критичный перформанс крыху Тани Скарынкиной и шмат Сергея Дубовца. Алесь Пашкевич. Рух. Вячэра атрымалася на славу. Былі пададзеныя холодныя закуски з ікрой, свиные медальоны, у шалфеі заяц з размарынам, курыная пячонка з белым вином і яблыкамі, паштет з лосося у падліве. Віктор Александрович адчуваў сябе найшчаслівейшым жыхаром Петербурга. Ён палаў дасціпнасцю, дэкламаваў па-нямецку Шиллера і Гайне, па-расійску Дзяржавіна і нават сваё. Ды, як водзіцца за падобнымі сталамі, п'янеў. І не ад мала выпітага, а ад жаночых ласкавых усмешак. Апошняе, што больш-менш яскрава усведамляў, гэта як угаворваў Люциусаў застацца ў іх начаваць. Ранішняе прабуджэнне, якое прыспешвала пахмельная смага, было цяжкім. Праз апухлыя павекі калола святло лямпаў, забыліся ноччу патушыць. У галаве стралялі старадаўнія пішчалі. Паспрабаваў прыўзняцца, ложак хіснуўся пад ім, як лодка. І тут сэрца спынілася і здалося вось-вось выскачыць праз скроні. Побач з ім, напаўнакрытая вялюткай коўдра ляжала, спала распранутая жонка дарадцы пасольства кайзера Вільгельма Клара Люциус. Яе чорная карункавая бялізна была раскідана на ложку і каля яго. Заледзянелы палкоўнік машынальна нагнуўся, каб падняць карсет-станік, і бакавым зрокам спакмеціў, што ў спальні каля жончынага століка хтосьці сядзеў. Я думал, палкоўнік, што ты ніколі не прачнешся, і цябе давядзецца прыстрэліць соннага. Віктор Александрович пазнаваў і не хацеў пазнаваць голас Генрыха Люциуса. Шокі яго успыхнулі адчайным полымем, вочы акругліліся, як агаломшаная рыбіна, ён паспрабаваў хапануць паветра, каб штось вымавіць, але тут зноў затахкала сэрца, і ён толькі змог сполахна затрэсці галавой. Уздыхнула істомна, пацягнулася фрау Клара, затым сонна усміхнулася, заміргала, убачыўшы над сабой чужога мужчыну, нервова крыкнула, нібыта апяклася аб яго і, укручваючыся ў коўдру, саскочыла на падлогу. Заўважыўшы мужа, задрыжэла і з істэрычным крыкам: «О, mein Gott, Heinrich, das ist unmöglich!» выбіла са спальні. А Генрых Люциус нават галавой не павёў. Ну дык што? Дык куды у цябе свіня выстраліць? Ён марудна і са смакам узвёў курок рэвальвера і нацэліўся. У галаву, каб раскалоўся твой паганы чэрап, і жонка убачыла мазгі на падушцы. Ці ў сэрца, каб выцекла паболей твоей юрлівай крыві. Віктор Александрович гатоў быў вось-вось страціць прытомнасць. А можа, на пачатку у калена, а? Каб ты яшчэ больш паскавытаў перад смерцю і абмачыўся ад болю. Люциус узняўся і марудна працокаў да ложка. Ягоны колішны сябар з вытанчанымі вачыма прыліп да сценкі, выставіў наперад дрыготкі рукі і зашаптаў: Не забівайце. Люциус уздыхнуў і прысеў побач, паклаў руку з рэвальверам на скамечную прасціну і таксама нечакана зашаптаў: Ну што ж, калі хочаш, будзеш жыць, толькі наўзамен адпрацуеш. Мяне цікавіць любая інфармацыя з тваёй канцылярыі, генштаба і наогул міністэрства, і ты мне будзеш перадаваць. Ясна! Слово «ясно» было выкрыкнуто. Яно ляснуло кулей по ушах оторопелого полковника.
У адваротным выпадку ты за шчасця успрымеш самазабойства. Твои фотаздымкі ў абдымках з разведчыцай іншаземкай мы разашлем з адпаведным тэкстам па многіх кабінетах Петербурга. Люциус пастукаў рэвальверным дулом па кішэні, з якой вынырваў раменьчык фотоапарата. І тады ты нават сваімі вершамі не адмыешся. Як кажуць, besser ein Auge verlieren als den guten Ruch. Па-вашаму, неяк больш дакладна, беражы сукенку знову, а гонар з моладу. Ясна. Віктор Александрович уздрыгнуў і ціха заківаў. Шановные коллеги, я прошу взять слово сябра журы, поэтку, письменницу, литературную критику Людмилу Рублевскую. Я прошу долучиться до нас, коли не Олеся Пашкевича. Олесь Пашкевич не з'явился за эти несколько хвилин, не материализовался, хоть мусил бы текст того варты. Шановный представник Союза письменников, литературный критик Тихон Черникевич. Я думаю, что вы разом у товаристве критиков разберете по косточках книжку «Рух». Спадарня Людмила. Мне сапраўды вельмі прыемна прадстаўляць гэту кнігу, дзякуючы якой да беларускай літаратуры зараз прывязаны яшчэ адзін нобелеўскі лаўрэат. Правда, які сам по сабе не мае дачынення да літаратуры, але адным з герояў кнігі Алеся Пашкевіча з'яўляецца Дызель. І, дарэчы, сам Нобель таксама герой кнігі. І увогуле ўсё там у руху, ўсё і ўсе. Нафтамагнаты, разведчыкі, беларускія паўстанцы. І нават, я думаю, з таго ўрыўка, што вы сёння пачулі, камусьці не магло не захацецца паглядзець гэткі серыял, добры беларускі серыял. Бо ў кнізе Алеся Пашкевіча «Рух» ўсё ёсць, каб яго зняць. Тихон, редкий момент побыть Олесем Пашкевичем, автором романа «Рух». Щирий дякую. Альгерд Бахаревич. «Белая муха, забойца мужчын». Некалі даўно, калі краіну замкаў яшчэ мала хто называў менавіта так, у Босай быў муж. Добры і адказны малады чалавек, гісторык, трошкі зануда, але ж няздольны да подлых учынкаў. Яна проста стамілася быць адна і вырашыла жыць, як усе. Аднойчы муж Босай урачыста абвясціў, што на выходныя яны паедуць у замак, старажытны і занядбаны. Замак, на аднаўленне якога ні ў кога не было грошай, бо часы на двары стаялі не тыя, ні да замкаў было. Не хапала ні тынку, ні танкаў, ні нацыянальнай самасвядомасці. Яны блукалі па замку траіх. Яна, муж і мужаў сябра, ягоны былы аднакурснік. Хадзілі па абваленых балюстрадах і гулкіх гразкіх калідорах, узбіраліся на кучы смецця, і цэгла трашчала ў іх пад нагамі, і недзе ў глыбіні замку стагнаў час, і капала вада ў ніжніх паверхах, гучна, тужліва, мерна. Удосталь наблукаўшыся па замку і наталіўшыся разумнай размовай, яны прыселі ў двары. Выпіўшы, мужчыны ціха зацягнулі песню. Гэта была прыгожая песня. «Ой, гарэла Ганна», цягнулі мужчыны, і Босай хацелася падпяваць, ды яна бянтэжылася. Сама не ведала чаму. Напэўна, трэба было яшчэ выпіць, але самагонкі яна баялася. Самагонка была мужчынскім напоем, ад якога Босай магло зрабіцца блага, а яна вельмі хацела быць добрай жонкай і надзейным таварышам свайму маладому мужу.
Красивая песня. Быццам пагаджаючыся, сказала нейкая старая жабрачка, што раптам з'явілася перад босай. Добра твае хлопцы пяюць. Босая пабачыла зморшчаны, падобны да кавалку замкавага муру твар з нечакана пяшчотнымі разумнымі вачыма і адчула яе пах, нейкі звярыны. Ніхто гэтай песні ўжо не знае, Сказала жабрачка, радая, што босая не збіраецца яе праганяць. а я знаю. Босая кіўнула. Трэба было ісці да мужчын, але чамусьці не хацелася. Хацелася слухаць гэтую старую, хацелася пачуць ад яе нешта важнае. А яшчэ я знаю, што так яно і было ўсё. Усміхнулася жабрачка ва ўвесь шчарбаты рот. Так і было. Той пан яе прасіў, ганульку гэную прасіў, а яна не дала. Ну, тады пан і разазліўся. Мужыкі яны надта злыя бываюць, сама знаеш. Знаеш жа, пан яе прасіў, а яна не дала. Працягвала старая, свецячы вачыма. І панок той, які ў замку жыў, ягоны гэты замак быў, ага. А яна простая дзеўка была, мой з той дзярэўні, што я, дык я і кажу. Як гэта паночку не даць можна? А яна не дала. 3 дні яму не давала. Ніхто ногі разжаць не мог. Як паралізавала яе. Дык ён разазліўся. Сказаў, каб яе да дзерава прывязалі і спаліў жыву. Ну, а потым дык песню напісаў. Доўга плакаў. Хоць мужик быў дужы, сильны, жаль яму дзеўку было. А з другой стороны... Босая слухала і не разумела, што з ёй адбываецца. Быццам яе саму прывязалі за ногі, за рукі да гэтага месца і не адпускалі, трымалі наўмысна, каб яна слухала шамканне старой бабы, якая прыйшла на руіны замку, каб стрэсці ў гарадскіх пару тысячаў. Яна не хацела адсюль сыходзіць, не магла, не верыла і ўсё роўна ведала, што старая жабрачка кажа праўду. І я кажу, не можна мужику не даваць, заківала старая. Асабліва калі пану. Такая наша бабская доля. І для здароўя женскага полезна мужику даваць, вот так. Вот, дык ты запомни, што я сказала, бо іначай нічога з табой добрага не произойдет. Запомнила? Ну і хорошо. Ну і добра. Иди до мужа. Ён цябе ўжо даўно заве, разозлиться можа. Иди. Это... Я думаю, что частка гэтых апладысментаў Роману Падаляку, а частка Альгерду Бахарэвічу, а разам з тым усе гэтыя апладысменты ім абодвум, кожнаму прыўкраснаму ў сваім рамястве. Альгерд адсутнічае ў гэтым зале, в гэтай зале, калі хочаце, але тут ёсць каардынатар, сёлетні каардынатар прэміі Гідройца, чалавек, які, можа быць, найбольш напарыўся радасцямі і не толькі радасцямі, звязанымі з творчым працэсам, з працай журы, з ацэнкай кніг. А найперш беларускі пісьменнік Павел Антіпаў, у якога таксама ёсць свая думка пра Альгерда Бахарэвіча. Мне хочацца сімвалічна перадаць гэты дыплом у беларускі пэн, а разам з тым у рукі Павла Антипова. Может быть, мы почуем что-нибудь про белую муху, забойцу, мужчину. Павел Антипов, коли ласка. Я, не той, што каардынатар, я працаваў з журы ў гэтым годзе, я абраў для сябе такую пасаду, мне гэта было вельмі цікава. У сэнсе, я кожны год працую з журы, але ў гэтым годзе мне было больш шансаў папрацаваць з ім больш так плотна.
І, ну, насамрэч, я не павінен быў чытаць усе гэтыя кнігі. Наадварот, калі б я іх чытаў, гэта бы мне зашкодзіла праца з журы. Нават мне казалі, калі я якую-небудзь кнігу прачытаў, што я нешта там на журы нават могу неяк так весці сабе, каб падказваць ім, што, типа, гэту кнігу надо выбіраць, таму я ўжо не чытаў гэтых кніг. Белую муху я прачытаю пасля. Астатнія ўсе кнігі таксама, але пра Альгерда Бахарэвіча магу сказаць наступнае. Так як я працаваў з журы на працягу 4 прэміяў, першую прэмію я не працаваў з журы і ўвогуле не працаваў нідзе, ні ў пэні, ні ўвогуле нігдзе. Да Альгерда ва ўсіх журы было, ну, не было такога аднолькавага стаўлення. Заўсёды былі людзі, якім ён страшна не падабаўся, і заўсёды людзі былі, якім ён страшна падабаўся. І ось у гэтым журы яно, на мой погляд, было самае аб'ектыўнае. То бок тут, у прынцыпе, такіх супрацьлеглых поглядаў не было. Да, былі тыя, каму ён крышачку больш падабаўся, крышачку менш, але ось, ну, гэта журы да Альгерда ставілася найбольш аб'ектыўна, як мне падаецца. Я спадзяюся, не выдаю ніякую там тайну прэміі ці што. Ось. Так што дыплом мы павесім у пэні на самым відным месцы, таму што ён ужо, напэўна, стаміўся. Гэты дыплом, у яго няма месцаў на сценках іх вешаць, а мы павесім, у нас ёсць ішо. Пэн-цэнтр, філіал Альгерда Бахарэвіча, прынамсі, што да ягоных дыпломаў. Дзякуй, Павел. А кветку Альгерду не перадавай, по-моему, она твоя. Валянціна Кудовіч. Прачнуцца ранкам у сваёй краіне. Нашы хлопцы на месяцы. Сёння неабыякі дзень. 40 гадоў таму менавіта ў гэты дзень амерыканцы зваліліся на месяц. Увесь свет тады аж захлынуўся ад радасці. Ну, а беларусы дык не надта, каб захлынуліся. Маўляў, што тут за дзіва? Нашы людзі ад веку на месяц па драбіне лазілі. Пра гэта ў паданнях колькі заўгодна звестак засталося. Праўда, ніхто не ведае, чаму мы потым забыліся на тую забаву. І я на яе таксама забыўся. Толькі сёння мне патэлефанавалі з радыё «Свабода» і запыталі, каго з беларусаў я б выправіў на месяц першым. Ну і нават далі трохі часу падумаць, а што тут думаць? Не толькі мы, але ўвесь свет ведае, хто у нас першы. Затым мне трэба было выбраць дублёра, бо такая ў касманаўтаў завядзёнка. Тут я таксама глузды не лішне трудзіў, паколькі лепшага дублёра за Пазняка у нас няма. Аднак потым уявіў Лукашэнку з Пазняком каля ракеты і зразумеў, што замест таго, каб на месяц ляцець, яны на касмадроме моцна паб'юцца і, можа, нават трапяць у шпіталь. Ну, тады я вырашыў, хай Лукашенко ляціць ракетай, ён нават на матацыкле Харлей ездзіць не баіцца, а Пазняк лезе на драбіне. Гэты традыцыяналіст апрыоры. Праўда, на драбіне ў еўрапейскім гарнітуры ён будзе выглядаць трошкі недарэчна. Аднак нічога, пакуль дапнецца, гарнітур добра абносіцца. Ну, пэўна, вы тут падумалі, што я вызнаў нашым героям збыт няроўнай мовы. Не спяшайцеся. Лукашенко ўжо колькі год нейкі лядашчы спутнік агораць не можа. А тут вам не спутнік. Цэлую ракету трэба справіць. Да таго часу, як нашы адмыслоўцы яе выштукаюць, Пазняк ужо чырвона-белы сцяжок у месяц ваткне. Ну, Лукашенко, зразумела, прыляціць з чырвона-зялёным сцяжком, і як толькі замацуе яго каменямі, дык адразу з Пазняком пачнуць біцца. Добра вядома, што Лукашенко моцна трэніраваны, а Пазняк нават не ведае, як хакейную клюшку ў руках трымаць, паколькі яму ўвесь час трэба думаць пра занядбалую бацькаўшчыну. Толькі гэта яшчэ пытанне, хто ў той бойцы пераможа. Бо Пазняка будзе падтрымліваць ваярскі дух усіх герояў нашага прамінулага, а Лукашэнку толькі трэніраванай цягліцы. Між іншым,
пакуль яны там будуць біцца, у беларусаў з'явіцца новая завядзёнка. Ціхімі, зорнымі вечарамі яны ў мностве пачнуць выходзіць на пагулянку, каб угледзецца ў маладзік ці поўню. Як там нашыя хлопцы? Пры гэтым будуць разважаць яны. Усе яшчэ б'юцца ці ўжо замірыліся, а потым, нагледзеўшыся на неба, ідуць спаць. Бо хто б там не перамог, Лукашенка ці Пазняк, назаўтра усё роўна трэба падымацца да працы. У нас свая бойка со спадаром Романом, то ён даганяе мікрафон, то я. Так і будзем до конца цырымоніі хадзіць. Але перыядычна до нас будут долучаться сябры журы. Лауреат Гідройца 14 года, сёлетні сябра журы Ігор Бабкоў. Калі ласка. Мы с Валентином 17 год плавали в одной байде по белорусских рэчках, и я, напэўна, мог бы рассказать про его все. Але организаторы церемонии меня попередили, что все не трэба. Тому я, скажу, что буду говорить такими фрагментами. Это человек, які зупыніў сонца над Беларусю. Чалавек, які разбурыў Парыж і засадзіў элізейскія палі беларускай бульбай. Чалавек, які здолеў нарадзіцца другі раз у 90-е, праз 40 год пасля свайго першага нараджэння і застацца ў гэтай эпосе назаўсёды. Чалавек, які размаўляў з Богам, выхоўваў і гадаваў дыскурсы, і які аднойчы прачнуўся ранкам сваёй краіне і зразумеў, што не ведае, хто пісаў ягоныя тэксты і хто насамрэч пражываў ягонае жыццё. Калі ласка, Валентина Кудович. Спадару Валентине. Людцы добрыя, а давайте падтрымаем Марыю Пушкіну, якая найлепш дапамагае нам у сёлетняй цырымоніі. Я б так прыгожа не змог дагнаць Валентина Кудовича. Андрэй Адамович, Таўсціла і Лешч. Як толькі прысеў, заіграў мабільны. Закінуў. Так, як ты сказала. Але 2 разы толькі, цёмна стала зусім, нічога не бачыў. Давай дамовімся, куды будзеш кідаць. На стол на 62? Там стаіць самая вялікая рыба. Я пакуль закалыхвала Яна, сама прысніла яе, убачыла. Там была каралева сухарэбрыцы з падданымі. Яна вялікая і люстраная. Каралева з падданымі з левага крыла кліна. З правага крыла плотка на чале з князем. Князем чырвонабровых, з танюткімі перарывістымі лініямі па лусцы ад галавы да хваста. Голас Марыі стаў размераным і цягучым. Ты мяне слухаеш? Упэўніўшыся, што сувязь не перарвалася, яна працягнула. Паміж крыламі стаіць зебра паласатая, беларускага дна зебра драпежная, акунь акунёў. І з ім дружына ягоная. Але гадаваліся яны далёка, у фьордах нарвежскіх. Клічуць яго аконунгам. Шмат пагубіў рыбы аконунг. Хапае ён рыбіну, уздымаючыся са дна, выпускае кішкі ў ваду, прабівае пухір. Ікру плюе ў ваду. Дружына ягоная апладняе ікру без разбору.
А з гары над імі непрагляднай хмарай завіхаецца быстранка, ды аджгір, і не злічыць іх, не вылавіць. І калі аконунг хапае якую, тут жа падплываюць дзве. За імі ні сухарэбрыца, ні аконунг святла не бачыць. Таму чорная прыкормка ці светлае значэння не мае. І калі твой кручок даляціць да дна, не схоплены аджгіром, мінуўшы хцівую быстранку, ды і упадзе злева, паклёўка будзе не хуткая, але рэзкая, частая. Падсякай адразу. Калі ўпадзе за зубень справа, паклёўка будзе тут жа, але адзінкавая, марудная, з паўзамі. Лічы да 10 паміж штуршкамі, на 4-м штуршку падсякай. І калі ўпадзе матыль у сярэдзіну кліна, не скажу табе, якая будзе паклёўка. Зебра беларуская занадта ганарлівая рыба. А на чале кліна, на вяршыні ягонай, стаіць лешч. Я шмат жыву і шмат бачыла ляшчоў і падлешчыкаў. Бачыла я і гадаваных, і дзікіх, і з азёраў шатлянскіх, і з дэльты Волгі, і з азёраў беларускіх, але ніхто такога ляшча ніколі і не бачыў і не чуў, што такі лешч ёсць. Ён стаіць ганарліва, над дном, на такой вышыні, як сам ад гарба да жывата. Глядзіць наперад. І ніхто яму не страшны, ні шчупак, ні акунь, ні птушка драпежная. Не баіцца ён цянётаў, бо сыдзе ў глейці, парэжа цянёты вялікімі вострымі плаўнікамі. І леваруч ад ляшча брат ягоны малодшы. І праваруч ад ляшча брат ягоны стрыечны. Увесь клін глядзіць на бераг. На цябе, Максім, глядзіць. І чакае, што будзеш рабіць ты, чым захочаш узяць іх, як паклічаш іх у свой рыбнік, як завабіш, як падманеш, як выцягнеш гэтых грамадзінаў, гэтых бамбізаў, як зварушыш скалу ляшча, як уздымеш са дна. Падышоў да іх сом і таксама глядзіць. Вугар ад нарачанскіх вугроў амбасадарам назірае. Усе рашэння твайго чакаюць. Андрэй Адамович, Роман Падаляка як рэжысёр гэтага дзейства, але мне здаецца, самы час прадставіць закадравыя галасы, якія дапамагалі вам. Акторы Купалаўскага тэатра Алесь Малчанаў і Алена Сідарова. Дякую. Людцы добрыя, я думаю, што час выклікаць на паклон актора Романа Падаляку. Гэта было для нас, гэта быў падарунак для пісьменнікаў, але гэта не ўсе падарункі для Андрэя Адамовича. Ганна Янкута, сябра сёлетняга журы. І мне вельмі прыемна прадставіць гэты раман, апавяданне, аповесць. Вельмі цяжка вызначыць жанр «Таўсцілы і лешч». Калі вы яшчэ не чыталі гэтую кніжку, я адразу папярэджваю, што аўтар у гэтай кнізе вас прымусіць падысці вельмі блізка да экзістэнцыйнай прорвы, можа нават саштурхане ў экзістэнцыйны вір, і там можна сустрэцца з галоўнай рыбінай свайго жыцця. Але будзе гэта проста нейкая вялікая рыбацкая ўдача ці сапраўдны міфічны левіафан, гэта вельмі вялікае пытанне. Такім чынам, кніга сумяшчае ў сабе і высокі жанр, і нізкі, і добра было б адказаць для сябе на пытанне, ці гэта проста нейкі такі жанравы рыбацкі твор, ці гэта сапраўдная містэрыя. Я б хацела ведаць адказ на гэтае пытанне. Андрэй Адамович, «Таўсціла і лешч», запрашаем. Удача сёлетняга журы, міфічны левіафан беларускай маладой прозы Андрэй Адамович. Дыпламант, шорт-лістар сёлетняга конкурса. Добрыя людзі, зараз, калі яшчэ ніхто ні з кім не перасварыўся, ні на месяцы, ні ў гатэлі «Рэнесанс». Добрая нагода можа быць усім сябрам журы прысутным, вельмі шаноўнаму Роману
Падаляку, усім фіналістам, які дайшлі да сёлетняй цырымоніі і тут з намі, упаўнаважаных асобаў, выйсці паказацца тут на хвіліначку на сцэне. Гэта зорны час фота журналістаў. Шановныя калегі, выходзьце. Андрэю Валентине, Таня, спадар Андрей Янушкевич, Роман Падаляка, Сергей Дубовец, Игорь Бабков, Ганна Янкута, Людмила Рублевская. Журналисты подсказывают, с дипломами выходите, с дипломами. Можете и без. Борис Петрович, долучайтесь. Что такие сумные, кажут журналисты? Смехнитесь апошний раз за гэты вечер. Шчыры дзякуй. Хто не паспеў, той не фотожурналіст. А до нас долучается, до нас трыумфальна вяртаецца гурт Шума. Руся, Надея, Падар Алексей. Это Радио Свобода. Мы ведем тут прямую трансляцию. Пакуль гурт настроится, можно просто вот пару словаў. Заснаваў прэмію ваш папярэднік Лешык Шарыбка. Вельмі ўдзячныя мы яму. Вы першы раз на такой урачыстасці. Вось як ваше ўражанне? Ці цікава вам? Ці ёсць тут интрига? Очень интересное мероприятие. Я рад, что присутствую впервые. Было очень интересно выслушать фрагменты литературы белорусской, разный жанр, хорошие прозаики и писатели. Я рад, что мы именно способствуем тоже таким премиям, таким инициативам. А скажите, калі ласка, вы недавно в Беларуси, але некие белорусские творы уже поспели прочитать? Да, мне удалось почитать, но я читал их на польском, честно скажу, честно признаюсь. Да, я недавно приехал, но больше и больше читаю, знакомлюсь с белорусской литературой. Мне очень интересно не только прочитать классику, но тоже последнее творчество последних лет. Поэтому очень рад, что тоже мы как посольство присутствуем в таких мероприятиях.
Дякую вам вялікі. Як зайдеться чужой мамцы Сокровицу зарастуйте мои ружочки, поломай мои ружочки. Ты за деньги я умяню, як ти зайдеться. Бегла колядка пишком, пишком, гей, колядо, колядо, несла пирожки мишком, мишком, гей, колядо, колядо, ай забегла до Степана, гей, колядо, колядо, от Степана вийшла п'яна, гей, колядо. Спадар Адамович, мы тут вядзем наўпроставую трансляцыю і хочам скарыстацца вось хвіліначкай, пакуль спявае гурт. Такая асноўная частка прайшла, прачыталі ўрыўкі. Вашы прагнозы, хто пераможа? Інтрыга захоўваецца, ніхто не ведае. Журы цвёрда трымаліся юнакі на допыце, але вось вашы прагнозы. Ну, я думаю, Акудович и Бахаревич однозначно 2 месяца возьмут. Ну, а третье тут можно, я думаю, Адамович так само. Ага. А хто перший ўсё ж таки, Акудович ці Бахаревич? Ну, тяжко сказать. Максима Бахаревич, он долго мучается уже от початку заснавання. Уже 3 разы атрымліваў 2 другие, 1 третье. Треба нейкі заахвочвальныя, кажуть, прыз даць. Так. А скажите, калі ласка, вось гэтая прэмія, ў прынцыпе, яна неяк падштурхнула
літаратараў ствараць новыя творы, нейкі матэрыяльны, можа, стымул. Вось літаратурны працэс адсочваецца апошнім часам. Ёсць нейкія зрухі? Яны могли быть, каб это была белорусская национальная премия. А так, это заангажаваная премия, это третий бок, ці там 10-й, разумеется. Ну. А чаму заангажаваная? Кажуць, што ўсё аб'ектыўна, і палякі ў журы, і беларусы, журы мяняецца. Не вядома, это на мой погляд. І таму, як калі прааналізаваць ужо 5-я прэмія, гэта трэцяга і далей 4-га эшелону літаратары будуць атрымліваць. Вот паміж імі. Вот. Першы, другі тут не праходзяць. І это вот маё слово, маё меркаванне. Вот, на жаль, вялікага эфекту ад этой прэміі не толькі ад самой прэміі, а тэндэнцыя, каго выбіраюць, каго, хто выходзіць до фінішнай простай доходзіць. А скажите, ўсё ж таки прэмію хоць і заснавалі і беларускі пен-цэнтр, і саюз беларускіх пісьменнікаў, але фундатары палякі, польскі банк, польская амбасада, інстытут польскі. Вот чаму у нас нема, ну ёсць, конечно, беларускія нейкія прэміі, але чаму нема сапраўды такой нацыянальнай, аўтарытэтнай, такой вельмі ганаровай прэміі? Ну это пытанне рытарычнае, но як бы для вас, для мяне завісае ў паветры, дзяржавы няма, на жаль, разумееце. Пытанне палітычнае не вырашанае. Вось, это раз. А по-другое, хто і быў, вось я ўспамінаю, 90-е гады была такая кампанія Дайнова, магчыма, вось, каб такія вырасталі, каб вырастаў нацыянальны бізнес. Вось. Я так зразумеў, штосьці паспрабаваў Алесь Пашкевіч там зрабіць нейкія рухі, яму дапамаглі выдаць эту кнігу, якая сёння гучала рух. Так? Вось. Патрэбны зацікаўлены нацыянальны бізнес. І зразумела, які мае капітал, які можа, бо самі літаратары можа скінуцца, конечно, можна сказаць, сабрацца неяк, там па рублю скінуцца, але гэта, відаць, будзе несур'ёзна ўсё роўна. Таму патрэбна рэальная беларуская дзяржава, нацыянальная, рэальны, сапраўдны, нацыянальна арыентаваны беларускі бізнес, вось, з якім потым, ад якога можна чакаць, так сказаць, з якім можна працаваць і чакаць заснавання сапраўды рэальных, не заангажаваных у нейкіх, так сказаць, якія будуць сапраўды глядзець на тэксты і в другую чаргу на аўтараў. І вось надзея ёсць, безумоўна, без надзеі нельга. Дзякуй вам вялікі. Ну, а я толькі скажу, што інтрыга дагэтуль захоўваецца. Усе 6 намінантаў атрымалі дыпломы, але наперадзе ўсё ж такі вызначэнне 3 першых месцаў. І вось, як сказаў нам Славамір Адамович, ён вагаецца паміж Альгертам Бахарэвічам і Валентинам Акудовічам. Бахарэвіч сапраўды тройчы намінаваўся, ён займаў 2 другіх і одно трэцяе месца. І вось будзем спадзявацца, што зноў нешта атрымае. Тут народ кажа, што вельмі цікавая сапраўды кніга Акудовіча. Ну, будзем глядзець, але ўсё можа быць. Я памятаю, вось першыя прэміі, калі самае першае ўручэнне было, народ букмекеры ставілі на кнігу Александра Лукашука «След матылька», ставілі на «Шалом» Артура Клінава, а нечакана для ўсіх перамог Павел Костюкевич з яго кароткімі апавяданнямі зборная РБ па негалоўных відах спорту. У мінулым годзе вельмі цікавая інтрыга была, да апошняга захоўвалася. Была прэсавая канферэнцыя раніцай з удзелам амбасадара Лешыка Шарэбкі. Журналісты там спрабавалі што-то высветліць, нічога не было вядома. І тут у Рэнесансе ўвечары поўная заля была іншая, вось не рэстарацыя, як сёння, а такая глядацкая заля. І да апошняга сапраўды народ проста вось ахаў, заміраў і чакалі там, што будзе і Бахарэвіч, і нехта іншы, Сергей Дубавец, а атрымалася, што ўсё ж такі нечакана для ўсіх кніжка сталага, вельмі ганаровага нашага пісьменніка беларускага Віктара Касько выйшла.
перамагла. Так што будзем спадзявацца, што і тут вось вельмі шмат яшчэ наперадзе такога цікавага, і інтрыга ўсё ж такі захоўваецца. Міжика морачак, там, где солнце светило. Там, где солнце светило, молодая светочка ходила. Светочка ходила с восковыми колючами. И с восковыми колючами говорила с куперами. Я хочу представить Ірину Дубянецкую. Яна тэолог, літаратарка, паэтка таксама. Ірына, скажи, калі ласка, а вось твае прагнозы? Зараз інтрыга захоўваецца. І ўсё ж такі, хто можа быць хаця б у тройцы пераможцаў? Ой, прагнозы заўсёды даваць вельмі рызыкоўна. Як бы хутчэй ёсць свае улюбёнцы ёсць. Што я, конечно, бы вельмі хацела, каб хоць якое-нибудь месца далі Валентину Кудовічу. Мне здаецца, это вельмі важная для Беларусі кніга, хаця яна з усіх кніг, яна мінімальна літаратурная. Але тым не менш, это жанр эсеістыкі, ён таксама для Беларусі, якая яна ёсць цяпер, ён характэрны і вельмі важны. Потым, відаць, я бы хацела, каб далі прэмію Альгерду Бахарэвічу, бо ён вельмі якасны літаратар, і кожныя гады атрымлівае там якую-нибудь одну другую прэмію. Другую, трэцюю. Тры ўжо мае, але не першую. Так. Хаця можна зрабіць добрую традыцыю кожны год даваць Альгерду Бахарэвічу другую, трэцюю прэмію, але я таксама за ягоную працу бы падтрымала бы ягоную працу. Што тычыцца, зноў-такі, гэта і там кожная кніга выйграе, скажем, стылёва, а па параўнанні з іншымі, іншая выйграе сюжэтна, там іншая выйграе фактурна, і таму мне здаецца, што ўвогуле все 6 яны годныя. Вельмі цяжка працаваць з журы. Сапраўды, у кожнага свой густ. Аб'ектыўна, я не ведаю, як можа падабацца. Мы сёння ў рэдакцыі спрачаліся. Аднаму адно падабаецца, другіх гэта раскрыты. Бачыце, на вельмі многіх прэміях давно працуе эта сістэма матэматычнага падліку. Калі кожны там складае 1 альбо 2 альбо 3 спісы ў простых намінацыях, і тады яно проста вылічаецца. Тады яно, прынамсі, адмятае магчымасць крыўдаў з аднаго з боку спажыўцоў гэтага ліста і нейкіх там таксама сваіх інтарэсаў там з боку журы. Што гэта такой справядлівы спосаб. Але можа такі кансэнсусны прынцып, магчыма, ён больш чалавечы. Хаця, конечно, ён можа улічваць фактары пазалітаратурныя. А калі вы хочаце улічыць чыста літаратурныя, толькі па літаратурных якасцях, то мне здаецца, што такой таким неким механістычным падлікам, магчыма, яно было б лепш. Але і так добра, і так добра. Тут проста рэч у тым, што сама па сабе гэтая прэмія, гэта такое вялікае свята для Беларусі, гэта так важна, што яна ў нас ёсць, сапраўды гэтую всю, асабліва ту незалежную беларускую літаратуру, якая в надзвычай цяжкіх умовах развіваецца, але пры гэтым з такой цудоўнай традыцыяй гэту традыцыю падтрымлівае, і каб гэтая некая яркая падзея і заахвочанне было, это вельмі важна. Зараз спявалі Дякую, Ірина. Руся, Надія Чагунова, Алексей Будько. Бурные аплодисменты. Гурт «Шума». Браво.
Шчыры дзякуй. Шановныя калегі, ты, хто патрактаваў музычны выступ як магчымасць адысці, звярнуцца да шкодных звычак, просьба вернуцца сюды і быць з намі тут, бо інтрыга самая, все завязкі зараз развязваюцца, усе таямніцы адгадваюцца на ўсе пытанні. Журы дало адказ. Адказ схаваны ў канвертах, канверты ў людзей, якія зараз будуць для вас іх разгортваць. Я прашу выйсці на гэтую сцэну самага дасведчанага сябру журы прэміі Гідройца. Ніхто так доўга самааддана, альтруістычна не чытаў нашы творы, не заўсёды дасканалыя, як пісьменнік Уладзімір Арлоў. Спадар Уладзімір, калі ласка. А яшчэ я прашу разам з Уладзімірам Арловым выйсці на гэтую сцэну. Сёлета у нас ёсць яшчэ адзін партнёр, яшчэ адна арганізацыя, якая зробіць, і вось непасрэдна зараз, жыццё літаратараў яшчэ камфортнейшым. Дзякуючы інстытуту Гёте ў Менску, вельмі шаноўны дырэктар Франк Бауман ці ёсць зараз. Далучайцеся, калі ласка. Гэта Уладзімір Арлоў, гэта добрае таварыства. Уладзімір Арлоў, Франк Бауман, Вераніка Дзедок, дапамагайце нам усім разам віншаваць і уганароўваць пераможцу, які не проста робіцца на нашых вачах яшчэ больш славутым і вядомым, але зможа паехаць у Берлін, у ягоныя прыўкрасныя ваколіцы, на вельмі маляўнічае возера Ванзея. Сам зайздрошчу такому лёсу беларускіх празаікаў. Спадар Уладзімір. Добрый вечер. Дорогие сябры, не ведаю, як іншым удзельнікам гэтай імпрэзы, але мне далі заклеены канверт. Таму, як бы інтрыга захоўваецца для мяне до конца, я не мог падрыхтавацца, і ў мяне ў галаве не толькі шмат Чеслава Мілаша, але і шмат усіх астатніх нашых 6 номінантаў. Все гэта як бы пераплетаецца, блытаецца, ну але вот гэты момант. Ну, дайте мне несколько секунд схопить некую думку ці ассоциацию. Добре. Я згадую зараз святочны стол, святочны пачастунак у маім дзяцінстве, у маім родным Полацку, у нашым доме. І, напэўна, трэба пачаць з дэсерту, наадварот. На дэсерт была холодная вареная бульба с брусничным сочевым. Надзвычай смачно. Другая страва была драники с душами. Душы гэта былі альбо грибы, альбо мясо в сярэдзіне дранікаў. І третья, альбо першая
па смаку. Страва гэта быў малочны суп. Неверагодна густы, смачны. І, як бы я сказаў цяпер, калі б я яго ел, неверагодна асацыятыўны. Гэты суп варілі з рыбы. Бралася вялікая рыбіна, і з бакавінкі этой рыбіны даставалі ўсе костачкі, і потым гэтае мяса варілі у малацэ. І рыба гэта вялікая называлася лешч. Андрей Адамович, 3 место за книгу «Таўсціла і лешч». Постойте. Вы знаете, с сожалением, после нескольких лет в вашем городе я еще не могу говорить белорусский язык, потому что сегодня я попробую по-немецки, wenn es in Ordnung ist, und Vera wird übersetzen. Я ще не настільки довго у вашому городі, щоб розмовляти по-білоруську, тому буду розмовляти сьогодні по-німецьку, а Вера буде перекладати. Muss man sogar das übersetzen? Lieber André, ich freue mich sehr, dass Sie den Preis gewonnen haben und das ist eine tolle Sache und ich möchte mich sozusagen bedanken und zwar mehrfach. Zunächst mal bei der Jury, die die Weisheit hatte, Sie also auf die Shortlist des diesjährigen Gertrolds-Preises zu setzen. Дорогі Андрей, ми раді повіншавати вас з цієї премії і перш за все хотіли би подякувати журі, якому хапіла мудрості включити вас у спис цих 6 номінантів шорт-листа. Ja. Und natürlich bei den Machern des Gertrolds-Preises, die die Weisheit hatten, zum ersten Mal uns, das Deutsche Kulturinstitut, zu fragen, ob wir uns nicht vielleicht diesmal beteiligen möchten. Und das haben wir sehr gerne gemacht. І так само подякувати організаторам, у яких так само було достатково мудрості, щоб спитатися нас, чи хотіли б ми поудільничати і підтримати премію Гідройца, і ми сьогодні робимо це з великим задовольненням. Und zum Schluss natürlich bei Ihnen, dass Sie diesen Preis gewonnen hatten. Denn diese 3 Faktoren, die kommen jetzt zusammen und auf diese Weise haben wir die Möglichkeit und wir laden Sie ein, dass Sie November, Dezember für 14 Tage nach Berlin fahren. Sie werden also bei uns nicht auf den Mond geschickt, sondern nur nach Berlin und können dort ein literarisches Stipendium beim literarischen Kolloquium am Wannsee wahrnehmen und können dort ein bisschen Ihre Literatur, aber auch die Literatur Ihres Landes promovieren, denn leider ist sie in Deutschland trotz aller Bemühungen immer noch relativ unbekannt. І в першу чергу ми хотіли би подякувати вам за вашу книгу, яка справедливо отримала гэту узнагароду. І ви уганаровуєтеся поїздкою у Берлін. Бачите, ми досилаємо вас не на місяць, а всього тільки у Берлін. Гэта буде поїздка на 2 тижні у снежні або у листопаді гэтага года, і ви зможете попрацювати над своїми творами і сподіваємося, що зробите уклад у той, щоб ваша чудовна література стала криху більш відомою у Германії. Alles, was ich gesagt habe, hier steht's drauf in Kurzform. Der 3. Platz. Все, что мы сказали, тут еще раз написано на папері. Віншуємо вас, Андрей. Данкішон, все, що я... Дякую журі. Ну, я сподіваюся, да, що у вас там добре ловиться лещ, і ми поспробуємо навести таке, може хтось із письменників так само ловить, там, і ми поспробуємо знайти таке товариство. Ну, принаймні, з моєго боку буде помкнення. Андрей Адамович, 3 узнагарода Гідройца 16-го. Таўсціла і лешч. Кожны год, асабліва апошнія гады, дзякуючы сталаму партнёрскаму удзелу у прэміі Гідройца Незалежнага саюза беларускіх пісьменнікаў, лаўрэату другой прэміі ёсць магчымасць шыкоўнага пісьменніцкага побыту у яшчэ адной прыўкраснай краіне, якая спрыяе творчасці. Хочу
перадаць мікрафон, хачу, каб слова ўзяў старшыня Саюза пісьменнікаў, празаік, галоўны рэдактар часопіса «Дзеяслоў», адзін з самых сталых, таксама шматгадовых сяброў журы, Борис Петрович. Борис Петрович. Добрый вечер. Мне сегодня, пэўна, самая непростая задача назваць імя творцы, які спыніўся літаральна у кроку, можа нават у паўкроку ад галоўнай прэміі. Канешне, другое месца гэта вельмі пачэсна, але тым не менш ёсць і у нашай сітуацыі, калі таму, хто займае першае месца, дастаецца ўсё, ёсць і маленькая крыўда. Вось таму, некалькі гадоў таму мы вырашылі таго, хто займае другое месца, накіроўваць на творчы адпачынак на востраў Готланд, у Швецыю. Это таксама важкая узнагарода. Можна будзе працаваць цэлы месяц на востраве Готланд, творча працаваць. Дарога туды і назад аплочваецца, акрамя таго, таксама ўручаецца пэўная сума грошай, якую можна будзе творча патраціць у мясцовых кавярнях, рэстаранах і пабах. Мы шмат гадоў супрацоўнічаем ужо з Домам творчасці пісьменнікаў і перакладчыкаў на востраве Готланд. Шмат хто з беларускіх пісьменнікаў, усяго больш за 30 пабывала там. Першымі былі, першаадкрывальнікамі былі Васіль Быкаў і Светлана Алексіевіч. Усе, хто пабываў на гэтым востраве, потым напісалі свае вершы, прозу, эсэ. І у нас зараз разам з кіраўніцай гэтага Дома творчасці адпачынку Аленай Пастэрнак узнікла такая ідэя выдаць кнігу па-беларуску. Кнігу тых твораў, якія былі напісаныя у Швецыі на востраве Готланд. Спадзяюся, што вось і новы лаўрэат, імя якога пакуль што ў канверце, таксама зможа добра адпачыць і працягнуць сваю творчасць, напісаць новыя творы. Зараз я разгарну таксама. Сёння інтрыга да самага апошняга моманту захоўваецца. Імя пакуль не ўпісана ў сертыфікат. Я адчыняю. Добра, не буду доўга трымацца. Другое месца прэміі Гідройца займае Альгерд Бахарэвіч. Ці матэрыялізаваўся Альгерд за гэты час? Калі не, то з намі па-ранейшаму Павел Антипаў, які дбае пра тое, каб у беларускім пэн-клубе был мемарыял Альгерда Бахарэвіча. Зрэшты, Альгерд сам вырашыць лёс свайго дыплома, свайго сертыфіката. У яго ёсць магчымасць звярнуцца па яго, Павел Антипаў. Да, дзякуй вялікі. Вельмі будзе пасаваць да нашых сценак. Да. Я спадзяюся, што Альгерд ужо таксама надакучыла ездзіць на гэты востраў, і ён піша сюды маё імя, таму што ў мяне няма магчымасці туды з'ездзіць. Барысе, шчыры дзякуй. Любыя калегі, апошняя магчымасць зрабіць прагноз на галоўную ўзнагароду Гідройца 2016 года. Самы запаветны канверт, я спадзяюся, у руках прысутнага тут ганаровага старшыні журы, спадара амбасадара Конрада Паўліка, якога я запрашаю выйсці сюды. Разам з ім я запрашаю вельмі шаноўных прадстаўнікоў нашага галоўнага фундатара ідэі банка, дырэктара дэпартаменту рознічнага бізнесу Артура Кубінскага, начальніка ўпраўлення маркетынгу Мікалая Дубаўца. Далучайцеся, калі ласка, да гэтай пачэснай місіі. Пане амбасадорze, прошу забрання głosу. Вельмі дзякуй.
А конверт где? Конверта нема. Не, у нас все есть. Позвольте. Вы не подменили конверт, я сподіваюся. Tak. Pierwsze miejsce. Za intelektualną odwagę, z jaką autor wiedzie czytacza po labiryntach świadomości, stykaючи постсоветский и европейский менталитет на сторонках одной книги, гоноруется Макс Szczur. Завершить гештальт. У адсутнасць Макса Шчура гештальт завершае яго электронны выдавец Андрей Янушкевич. Дякую велике. Дякую велике. Придется ехать в Чехию. Все-таки не дарма Макс Шчур здійсняв своє подорожжя з Чехії в Голландію. Автор этой книги уповноважив мене передати пару слов подяк. В першу чергу ён складає подяку усім чальцам журы. Дякую велике. Затым Юрию Завадскому, Сергею Прилуцкому, Олене Вальчук, Кириллу Данько, Владимиру Глазову, Тихону Чернякевичу, Сюзанне Ван Варденберг и усей своей семьи. Дякую вам великие, и это просто невероятно. Дякую. Пане амбасадорze, шановні спонсори, шановний видавець, шановні письменники, які сёлета не атрымалі адной з трох. Макс Шчур, шампанское для гонар адсутнага пераможцы на радасць прысутных тут чытачоў, аўтараў і тых, хто падтрымлівае літаратурную узнагароду. Чыстуйцеся, піце за здароўе літаратараў, якія найбольш вам полюбіліся, якіх вы падтрымлівалі. Я асабіста п'ю за здароўе Тані Скарынкіна і Валентина Акудовича, незалежна ад рашэння журы, просто таму, што яны у нас ёсць, і яны прыўкрасныя пісьменнікі. Я вельмі радыя, што іх кнігі сёлета з намі, і мы іх чытаем. Шчыры дзякуй. Разумею пачуцці тых, каму крыўдна, тых, каму, хто спыніўся ў кроку ад перамогі, але, шановныя калегі, быць другім, альбо трэцім, альбо ў шорт-лісце, належачы да прыўкраснай беларускай літаратуры, дзе з'яўляецца шмат цікавых кніжак, гэта не абы што, гэта вартае. Давайте павіншуем усіх пераможцаў. Шановныя калегі бізнесоўцы, шановныя калегі дыпламаты, шановныя калегі выдаўцы, крытыкі, пісьменнікі, чытачы, найперш чытачы. Здорава, што у нас ёсць беларуская літаратура, беларуская проза. І здароўя Максу Шчуру, хай яму добра і кнецца зараз у сваёй празе. Падказваюць, спрацаваў код адсутнасці тых, каго няма, ты і перамаглі. Я не думаю, что он будет. Спадар Андрей, я разумею, что вы зараз вельмі популярны, вас разрываюць ужо на часткі.
так атрымалася, што сярод лаўрэатаў прысутнічае першай тройкі адзін Андрэй Адамович. Я не ведаю, чаму не ну ясна, што Макс Шчур адсутнічае фізычна ў Беларусі, Альгерд Бахарэвіч не прыйшоў, і ўсё ж такі мы вас шчыра віншуем, гэта вельмі пачэсна, плюс вам так пашанцавала, інстытут Гёте такі падарунак зрабіў 2 тыдні ў Доме творчасці ў Берліне, плюс горад цудоўны. Не быў. Да, не быў, тым больш. Вот разумееце, што мне вельмі цяжка задаваць вам пытанне. Жанчыне, ваша кніга пра рыбалку. Вось скажыце, чаму такая тэма, і як, я разумею, што мужикам гэта цікава, але як вам так удалося написать, что 3 жанчыны у журы, 3 жанчыны, и вы заняли 3-е место. Ну, книга формально про рыбалку, там, як вы ведаеце, як вот там вытворчы роман, там на вытворчасці, але ж там не про сталі, да? Насамрэч, я уже казаў неяк на прэзентацыі, што книга про чалавека, там галоўны герой, ён вот такі зацяты рыбак, рыбар, і вось ён ловіць гэтую рыбу, але сама вось гэты антураж, гэта просто такая знешняя форма, мыліца такая, на якой трымаецца ўсё астатняе. Ну, я думаю, таму і жанчынам даволі цікава чытаць, бо насамрэч там у цэнтры асоба, а не рыба, не леш. Ну, я сабе так это уяўляю. Але вы можете пагаварыць з літаратурнымі крытыкамі, іх сёння багата, шмат хто чытаў, і яны вам зрэшце, да, з сяброўкамі журы можна. А скажите, калі ласка, вось у прынцыпе, гэтая прэмія, 5-й год, такія інтрыгі вакол. Вы першы раз удзельнічаеце? Так. А скажите, вось наогул, ясна, што сачылі за канкурэнтамі, чыталі кнігі астатніх. Вот вы можете, я разумею, што цяжка, бо самі ўдзельнік, але ўсё ж такі, каб вы сказалі, вот штурхнула гэта прэмія да добрых твораў, колькасць іх павялічылася. Вот ёсць усё ж такі нейкі вынік гэтай прэміі, што яна неяк паўплывала? Я скажу так, што, ну, моя думка, як асабіста на мяне, прэмія мала ўплывае там на сам працэс творчасці, але прэмія здорава ўплывае на тое, што ты спяшаешся выдаць кнігу. Каб яна выйшла в эту годзе і там ужо ўдзельнічала, бо нават калі ты там, ну, просто трапіў нават не ў поўны спіс, там, у лонг-ліст, это ўжо неяк там, хай сабе крыху, але ўплывае на продажы, таму, ну, спяшаюцца, да, пісьменнікі падштурхоўваюць выдавецтвы, каб, ну, хутчэй. А на сам працэс творчасці не паўтаруся, это не. Скажите, калі ласка, вось тут усе выказваюць такія спачуванні Альгерду Бахарэвічу, ён двойчы быў другім, двойчы трэцім, так, і, ў прынцыпе, добрыя кнігі. Вот вы трэці, будзеце далей удзельнічаць, ці хопіць, а не дай Бог, да першага не дойдзем. Ну, а в сэнсе далей удзельнічаць? Ну, у конкурсах ці ёсць у вас, так, пісаць кнігі раз і падаваць усё ж такі на... Ну, разумееце, нават калі ты не спадзяешся выйграць, все одно, як я казаў, не спадзяешся перамагчы, все одно это дадатковы піар для кнігі, да, там, это можа быць горш параза, але, ну, калі ты ўжо выдаў кнігу, які сэнс не удзельнічаць, да, ну, гэта бессэнсове. Самае банальнае, выбачайце, пытанне. Творчыя пляны. Што зараз у вас на працоўным стале і што чакаць? Бо зараз да вас ужо будуць прыглядвацца і цікавіцца. Вось як выходзіць, ну, вы станеце, можа, модным пісьменнікам, як вот іншыя. Конечно, вельмі хочу стаць модным пісьменнікам. Не жартую. Ну, як, конечно, прыемна, калі твае кнігі прадаюцца. Гэта тут, што тут хлусіць. Ну, пакуль у меня няма такого творчага плану, бо зусім нядаўна я скончыў новую аповесць, і она называется «Вочы тваёй». Это аповесць пра Саладуху. Але я ее отдал почитать сябрам, и яны сказали, это просто... Про Саладуху, да, спевака Александра? Да, там такі пачанак. Мужик едзе ў трамвае, яго ловяць кантралёры і садзяць на акрэсціна, а пасля яму за гэта прысуджаюць аднушку ў каменнай горцы. Гэта такая завязка. Але сябры пачыталі і параілі мне, каб я лепш не выдаваў, я, відаць, не буду. Але ўсё ж такі, будуць іншыя кнігі, будзем спадзявацца, што Берлін, вольнае паветра, Нямецчыны, плюс такая тут і маральная, і матэрыяльная дапамога паспрыяюць творчасці. Ну, спадзяемся, конечно, да. Дякую, дай Бог вам добрых натхнення і добрых кніжак, каб вы нас радували. Дякую. Дякую.
Я яшчэ хочу, спадар Барыс, выбачайце, можна я вас на секунду? Не в час. Нічога. Заўсёды не ў час. Якраз. Спадар Барыс, ну вот я представляю Барыса Петровича. Барыс Петрович, інтрыга ўсё ж таки атрымалася. Может быть, самая вялікая інтрыга за ўсе 5 гадоў. Так. Абсолютно нечаканае рашэнне журы. Я гляджу, что тут тыя, хто былі ў зале, уже чакалі, што выйдзе зараз Валентина Кудович. Альбо, может быть, думали, что Альгерд Бахаревич до другого месца, але журы вырашла таким чином. Ну, я думаю, все равно буде критика, як звичайно. Кожний год, коли з'явився після лонгліста шортліст, так само були незадоволені. Але ми приймаємо рішення журі, ми раді за Макса Щура, ми віншуємо його, жадаємо йому поспіхів у його праці. А він не тільки прозаїк, він і поет, і перекладчик. І у кожній номінації він може бути так само переможцем, тому що він сапраўдны творца. А скажите, калі ласка, вот признайтеся, а за кого заўзелі вы? Вы ж усё ж таки по сваёй пасадзе павінны былі чытаць, сачыць за літаратурным жыццём. Нехай гэта будзе маленькай таямніцай. Не, нехай будзе гэта таямніцай. Тому что, як звычайна, у шорт-ліст трапляюць усе самыя дастойныя, і кожны з іх варты. Я думаю, што калі б журы прыняло рашэнне на карысць альбо Бахаревича, альбо Акудовича, альбо Пашкевича, альбо Скарынкінай, усё роўна была б тая ж самая рэакцыя. Была б тая ж самая нечаканасць, як і у адносінах да Макса Шчура. Кожны з іх быў варты, кожны быў іх дастойны і годны да гэтай прэміі. А скажите яшчэ, калі ласка, вось усё ж таки не крыўдна. Я, конечно, не хочу сказать, что вы таксама фундатары гэтай прэміі, Саюз беларускіх пісьменнікаў, як і пэн-цэнтр беларускі, але вось усё ж таки прэмія гідройца і неяк спачатку называюць менавіта амбасаду Польшчы і польскі інстытут у Менску. Фундуе польскі банк, але вось усё ж таки, вось прэмія, хоць і нарадзіўся гідроец у Менску, і мы яго лічым сваім земляком, але лічыцца ўсё ж такі, яна такая з польскім адценнем. Вось чаму няма такіх вось прэмій сапраўды нацыянальных беларускіх? Усе гэтыя дзяржаўныя нешта памерклі, ці як? Вот ці не крыўдна, за дзяржаву не крыўдна? Ну, ведаеце, у нас сёння шмат незалежных прэмій. Можна сказаць прэмію «Дэбют», якая па сваёй вартасці і значнасці, я думаю, не меншая, калі скласці суму тых жа грошай, таму што там уручаецца 3 першых месцы, 3 другіх і 3 трэціх. Гэта таксама, гэта нацыянальная прэмія, якая заснаваная дзякуючы Паўлу Бераговічу. Таксама ёсць, зараз будзе прэмія для перакладчыкаў, таксама ёсць прэмія па дзіцячай літаратуры незалежная. Ну, то, што дзяржава не рупіцца, гэта іншая справа, гэта вельмі шкада, сапраўды. Але незалежныя пісьменнікі і пэн незалежны, таксама можна сказаць, яны якраз за апошні час актывізаваліся і зрабілі некалькі важкіх прэмій, якія не просто сапернічаюць з дзяржаўнымі, а нават, я думаю, пераважваюць іх. І па сваёй значнасці, і па тых творах, якія намінуюцца, і па тых творцах, якія ўдзельнічаюць у гэтых прэміях, і па тых творы, якія становяцца пераможцамі таксама. Ну, вось, конечно, вялікі дзякую Паўлу Бераговічу. Была я на некалькіх уручэннях, цырымоніях уганаравання. Але вось усё ж такі, вось чаму у нас мала мецэнатаў? Ну, ёсць жа багатыя людзі, ёсць жа бізнесоўцы. Ну, гэта адказваць мецэнатамі, бізнесоўцамі. Я думаю, што яны, паглядзеўшы, наколькі прыгожа адбываюцца гэтыя цырымоніі, уручэння прэміі, наколькі вартыя творы становяцца пераможцамі. Я думаю, у іх у кожнага з'явіцца жаданне все-таки нешта падобнае зрабіць, нешта падобнае заснаваць. У нас сапраўды шмат цікавых творцаў і шмат магчымасцяў заснаваць яшчэ новыя і новыя прэміі, якія маглі б праходзіць у такой ж урачыстай абстаноўцы. Просто трэба вучыцца і пераймаць, можа быць, лепшае. Дзякую. Гэта быў Барыс Петрович, старшыня Саюза беларускіх пісьменнікаў. Ну і я нагадаю, што сёння Радыё Свабода вяла наўпроставую трансляцыю з урачыстасцяў. Тут уганароўвалі сёння ў Рэнесансе прэміяй імя гідройца. І нагадаю, што 3-е месца заняў Андрэй Адамович. Ён напісаў пра рыбалку, Таўсціна і лешч. На 2-м месцы Альгерд Бахаревич са сваёй белой мухой, забойцы мужчин. Тут я могу сказать, что Бахаревич мае 4 прэміі ўжо. 2 другие, 2 третьи.
Вось, але вот так вот до першай яшчэ не дайшоў. І абсалютна нечакана. Заховалася інтрыга да апошняга. Першае месца у Максіма Шчура. Так што павіншуем мы лаўрэатаў і будзем спадзявацца, што прэмія будзе працягвацца і літаратары парадуюць новымі кнігамі. Я просто дадам апошнюю фразу, што сёлета на Ядройца было намінавана ажно 29 кніг. У шорт-ліст трапіла 6, і вось 3 пераможцы атрымалі такія цудоўныя ўзнагароды. Творчыя стыпендыі, 3е месца ў Берліне, 2е месца на выспе Готланд і першая прэмія гэта 5000 еўра. Яе атрымаў Макс Шчур. Ну а «Свабода» сёння з вами развітваецца. Будзем чакаць новых цікавых літаратурных твораў, новых прэмій.